Хто будзе казаць прывітанне? Вадим. Давай. Не, слухай, ён усіх здымаецца ў фільмах. 92 выпуск, давай. Вітаначкі. Нормально. Як у вас справы? Що ти там чвякаєш, хуякаєш? Нормально, давай. Я як гэты... Табе з таким тваром ніхто грошей на Патреон не занесе. Я як гэты чувак з Шерлоку You Miss Me? You Miss Me? Это будет Хто фурор. зразумеў, той зразумеў. Так, давай. Да што давай, вітаначкі, здрасце, прывітанне, добры дзень, добры вечар, чэшч, вісагары, бля. Лабас вакарас. Лабас вакарас. Гэта новы юбілейны першы гікаўскі. Нарэшце яшчэ праз колькі там эпізодаў. 92 Абяцалі, колькі гэты выпуск павінны быў выйсці? Тыдні 3 таму? Ён павінен быў выйсці 19 красавіка. А сёння 20 якога там? 4 мая. Кайф. Так, гэта выпуск, дзе мы адпавядаем на ваши пытаннячкі, слухаем, чытаем ваши гісторыі, якія вы даслалі нам кудысьці там, куды вам Алексей спасылку даў. Google Хорма. Google Хорні. Хто раптам не ведае, у нас адзін з першых, ты ёсць першы. Карцей, Лёша раней рабіў выпускі з Віталём, потым Віталь у снежні 25-го, калі я не памыляюся, сышоў з падкасту пра прычыны, чаму ён сышоў, пра яго жыццё-быццё, вялікія баначкі і 5-літровы слоек вады. Паглядзець і паслухаць вы можаце на частцы для Патрэёна. Вось, вельмі раю, вельмі жыццёвая гісторыя. Гэта наш 92 выпуск, у які мы будзем адказваць на вашы пытанні, які вы даслалі нам праз Google Хорму. Хворму. А яшчэ мяне там підарасам назвалі. І пенісам. Было. Так гэта быў я. Ну добра, мне просто сказалі, што... Не адмаўляемся ад сваіх словаў. Так гэта твае пытанні былі. Карацей, так, у гэтым выпуску мы будзем пераважна адказваць на пытанні, якія нашы гледачы неабыякавыя напісалі нам. Дзядзька, не гані коней, гэты выпуск можа скончыцца, можа пачацца як заўгодна. Гэта першы гікаўскі, тут заўсёды такое, мы пачынаем адно, скончуем другое і прыходзім да трэцяга. Так гэта нормально. Гэта было заўсёды, гэта класіка. Гэта грунт, гэта база, гэта, так бы мовіць, падмурак. Андэграунд! Не-не-не, чума! Чума! Хто не разумее, подписывайтесь на Patreon, слухайте частку для Patreon. Бля, як мяне вынесла гэтага, божа. Я здзіўлены, што ніхто не ўзгадаў і ніхто не напісаў нам у Google форму наконт таго, дзе ролик пра чуму. Ну, толькі мяне гэта турбуе. Дарма агучваў. Хачу заўважыць, больш нікога. Ну, вось. Так, а ніхто і не ведае. Так усе памерлі, ну, ад чумы. Усе памерлі. Ой, слухайте, давайте я пачну, давайте хоць частку мы зробім пытанняў. Бля, самы маленькі пытанне выбраў. Но першае пытанне. Хітры жук, бля. Першае пытанне. Не пашчасціць таму, каму патрапіцца апошняе пытанне, таму што там, па-першае, у адным пасце 6 пытанняў адразу, па-другое, ён вось такі. Магу я сабе ўзяць, я не баюся нічога, акрамя галадоўкі. У прямым эфіры вожык бярэ. Так. Так, у нас ёсць... Я гэтага не саромлюся. Я гэтага не саромлюся, у мяне ёсць падпісчык, ён жа адмін майго вожыкавага чату, Андрэй, які не Андрэй, ну гэта няважна, прывет табе ад нас. І ён любіць рабіць нарэзкі, ведаеце, вырываць ну там з падкастаў з нашых нейкія кавалачкі. Ён учора запосціў, дзе я такі, ну пробку так, пробку ўстаўляць, так, трэба размінацца, так.
Я бачу. Ну, я такі, бляха, ну, факти, так, треба розмінатися. Можна з пробочкою, можна без пробочки, але розмінатися треба. Ладно. І гэта ты калі да стаматолага ідзеш? Не, стоматолог робіць сёння балюча толькі один раз, гэта на касе. Все Так, астатняе факт. абсалютна па херу. Ось, Бля, можете мне хоць... слухай, дарэчы, вось датычна медыцыны ў Еўропе. У мяне сябра наш агульны з Александром. У яго забалеў зуб, і ён такі, трэба ў лякарню. Ведаеш, колькі ён аддаў за чыстку каналаў і пломбу? 350 зараз- евро, напэўна, не? Можна і 700 аддаць супакойна зараз. 18. 18 еўра? 18 евро. А, ён просто па страхоўкі пасодрышаў, здаецца, у гэтую... Ён просто запісаўся, яму сказалі чарга на 2 месяца наперад. І ён пачакаў? Не, ён просто тэлефанаў кожны дзень і вось праз 4 дні, падаецца. Яны кажуць, не, месяц няма, а не, вось ёсць вольнае месца на заўтра. А, ну кайф. Вось, ён схадзіў, чыстка каналаў, плюс пломба 18 еўра ён аддаў. Ну, ёсць такое. Просто гэта гісторыя заўжды пра тое, што вельмі складана патрапіць, вельмі. Таму што па моцнай болі ў Літве некаторыя ездзяць у челюстна-лицевую хірургію, там шпіталь хуткай дапамогі. Вось, і там аддзяленне ёсць. Ну вось я размаўляў з адной жанчынай, яна кажа, што калі ты можаш просто тэлефоніць ім кожны дзень, бо нехта не прыйшоў, нехта адмовіўся. Вось, і заўсёды табе не трэба чакаць такую чаргу. Не абавязкова заўсёды. Ты можаш просто іх кожны дзень задоўбліваць, і яны такі, а, вось ёсць месца. Ну, гэта не працуе, чувак. Можа, з зубамі гэта неяк працуе, але там, напрыклад, калі гэта там нешта больш складанае, там, напрыклад, табе МРТ трэба. Мне б трэба было МРТ, і там, ну, немагчыма прабіцца праз гэта. Ну, там, такіх, як ты, тыпу, прыблізна мільярд. В общем, мне зараз такія ж думкі аб тым, чаму мне візу не даюць да сіх. Так. Ну, па сутнасці вы Не ведаю, зараз я завтра апісалі... планую тэлефанаваць. Па сутнасці вы зараз апісалі прынцып любой латарэі. Удзельнічае мільярд, выйгрывае адзінкі. 2. Ну. Выйгрываюць Можа быць, арганізатары. Ой. Пытанне. Ой, падкажы пішам. Падкажам. Ай, так, бля, падказ. Куды дзеўся той другі і як ён? Пра гэта мы адказвалі ў нашы часы. Дзякуй за падкаст, было прыемна паўдзельнічаць, дзякуй, што запрасілі, да пабачэння. Ну, можа быць, ладно, караценька раскажы, Вадзім. Да, слухай, была праца, зараз крышачку ёсць праблемы з докамі, ёсць праблемы таксама з працай, то я зараз буду недзе месяц просто чыліць дома, гуляць у Д'ябло, другую, чвёртую. Вось, есці і хадзіць у мацоўню. І ўсё, вось. А так, адносна ўсё добра. У прынцыпе, Дзякуй, што хвалюецесь. У прынцыпе, ты апісаў тое, што рабіў раней, толькі пакуль што без працы. Так. Ну і файна. Другое пытанне. Я таксама яго зачытаю. Мне сорамна пытацца, бо я прапусціў, але што здарылася з тым другім СПГ? Вадзім, што з Там тобой? все нормально, просто былі праблемы з дакументамі, былі праблемы з працай, а так ввогуле ўсё добра, зараз все нормально. Месяц буду чыліць дома, гуляць у чацвёртую Д'ябло, есці, хадзіць у мацоўню. Дзякуй, што хвалюеце. Нагадваю, больш падрабязную версію, што адбылося з Вадзімом, вы можаце паслухаць на платны час. На платны час нашага патрыёна. І так адносна кожнага пытання будзе. А насамрэч, што так яно і выйшла, бо мы да халеры трындзелі, ну, як бы... Там смешна, ці што ёсць на што падпісацца, сапраўды. Так выйшла вельмі драйвова, файна. Ладно, хто наступны? Наступны я, атрымліваецца, таму што... Не, давайте я возьму трэці, а там пра грошыкі ёсць. Та ты, Вадзім, чытай. Калі паклікаеце выпуск. Зміцер. Жартую. Можа і не. Пісаў гэта ці што маленькі Зенон. Гэта чалавек, выдавецтва Трасянку, з чалавек, які пераклаў
гульні на шмат тайтлаў. Ён пераклаў Я думаю, ты згадваеш, на якую мову. На, бля. Не, я Хай. спрабаваў успомніць, ці перакладаў ён трэцяга сталкера? Ой, другога сталкера. Так, я ж тэставаў яшчэ. Так, Baldur's Gate быў. Што яшчэ было? Шмат гульняў было. Ну, короче, так, перакладаў гульні. Я думаю, што мы закалабімся. Яшчэ, дарэчы, Зміцер вядомы як чалавек з вельмі выкшталцоўнай ангельскай мовай. Ён паказваў сваё Так. валоданне. Так. Мне А для спадабалася. таго, каб такое паслухаць, такі эксклюзіўны контент, трэба падпісацца на наш Patreon, і вы атрымаеце спасылачку ў элітарку. Бля, Вітанкі, што? Так. колькасць інтэграцыі просто зашкальвае. Каб нам так заносілі грошы усялякія казіношкі. А нам казіношкі, тады я напэўна, же не. Ты распавядаў гаварыў, на тым так. выпуску. Так. Я вось шчыра Вітан- думаю, блядь, прабачце. Давай, ты Я вось шчыра потым думаю, Ты што калі... выбачаешся за гэта? Што такое выбачацца? Я шчыра думаю, не іранічна, што калі раптам да мяне хтосьці прыйдзе, якая-небудзь казіноха, крыптаказіно са слотамі, я такі... Да вядома, я буду пра вас казаць, буду толькі пра вас казаць. Бля, мне падаецца, у нас было Было... прынцыпіальна такога не рэкламаваць. Ну, я Бо пра да свае... нас нехта прыходзіў. Так, было, Лёша расказваў. У былым выпуску. Трэба, бачна, што Вадзім не слухае болей першы гікаўскі, таму што ў ім не ўдзельнічае. Болей. Ты так кажаш, быццам бы я яго да гэтага слухаў. Таксама факт. Ты яго монтаваў і табе хапала. Так, але Всё, калі я яго монтаваў, я такі так, гэта выразаць, ага, тут гавораць, так, гэта выразаць, тут маўчаць. Нормально. Мінусаў не бачу. Не ведаю, вельмі, тыпу, спачатку было цудоўна, такі, монтаж, нешта новае, а потым, калі ты аб гэтым размаўляеш 2-3 гадзіны, а потым ты яшчэ гэта і пераслухоўваеш і монтуеш, ты такі, бля. Ну, мне Таму- такое прадстаіць. Да. Таму мы збольшага зараз адмовіліся ад канцэпцыі, што мы прям усё мантуем. Мы вось толькі блокамі, тыпу, вось гэты блок выкінуць, вось гэты блок заставіць, а ва ўнутры, мне здаецца, Я мы нічога заўважу, не што шукаем. тайм-коды зніклі. І тайм-коды зніклі, таму што іх ебаў пісаць. І апісанне Так, цяпер я, генеруе калі ChatGPT. што, ну, я нічога не хочу сказаць, але мяне Александр ябаў за тое, што я тайм-коды не расстаўляў. Мяне не Ніколі ебаў. такога не было, ты нікому гэта не дакажаш. Ну, давай. Зараз, блядь. Вожик, вырежы гэта, калі ласка. Не выразай. Nope. Nope. Так, ладно, давайте далей. Шо вы тут это? Давай, Так, давай. расцягваеце. Вітанкі, што па грошам ё магчымасць белаколу купіць, люблю. Што па грошам? Па грошам я вывеў з Патрыёна, па грошам у нас мы тройчы выводзілі грошы, і на той момант мы іх падзялялі паміж Вадзімам і мной. Зарабілі мы за ўвесь гэты час 1093 еўра за 4 гады. Гэта Я тыя атрымаў грошы... такі палку. Што? Кажу, я атрымаў толькі палку. Палку. Кароч, гучыць гэта, канешне, неверагодна. 1093 еўра, але ўлічваючы тое, што прыходзіцца раз на месяц плаціць за хостинг, раз на месяц плаціць за ChatGPT, раз на месяц, тыпу, за ChatGPT, таму што вядуцца навінавы канал у Тэлеграме, і ён вельмі патрэбен. Трэба плаціць за ліцэнзію Adobe для гэтага, для гуку, для монтажу і гэтак далее, і гэтак далее. Плюс Adobe подкаст выкарыстоўваю таксама. То атрымліваецца, і дагэтуль мы яшчэ сидзелі плацілі за рэстрым, то і ўсё гэта з асабістай кішэні. То першы гікаўскі ніколі ў жыцці не зарабляў грошы. Мы заўжды сядзелі толькі моцна ў мінусе. Зараз праз тое, што мы адмовіліся ад гэтага ад рэстрыму, мне здаецца, пасля уплаты вось усіх ліцэнзій, якія былі патрэбныя, застаецца, можа, еўра 9. І яны просто ў мяне застаюцца ляжаць, вось раз на месяц выводзяцца, я зрабіў сабе... Шакуеш? Зрабіў сабе картку на пейсеры, яно выводзіцца туды, адтуль раз на месяц здымаюцца ўсе падпіскі, і застаецца некая рэшта ляжаць. YouTube, Spotify, там... Розныя.
Ну, короче, не, ніхуя мы гэтым не зарабляем у плане у нас яшчэ не вельмі добра быў спачатку наладжаны Patreon, таму што у нас мінімальны цір быў 2,5 еўра і больш за ўсё людзей нам заўжды заносілі вось менавіта 2,5 еўра. Patreon зжырае частку таго, што ну, тыпу ён там з'едае адсотак, калі ты выводзіш, плюс наверх яшчэ трэба Літве заплаціць падатак, калі ты выводзіш сабе гэта на картку. Трэба закладаць гэтую суму заўжды, таму што напрыканцы года яны табе прыходзяць і кажуць, вось усё, што ты вывеў, мінус 38%, гэта падатак. Ідзі нахуй. Вось. Таму не, вось зусім не. Слухай, Пу-пу-пу. я зараз распишу посекундно, хто где заснуў. Ты зноў не пісаў тайм-код, і ось такі смайлік. Тайм-коды напісаў? Тайм-коды не забудь. Тайм-коды не пісаў? Ты хаця б тайм-коды даслаў. Ты ж пісаў тайм-коды? Тайм-коды дай. Прышлі тайм-коды. Тайм-коды пісаў? Прzepraszam. З цягам часу падыход да... Не так. Філасофія да стварэння Канта. падкастаў крышачку змянілася. Хто Кант? Чаму ты лаешся па-англійску? Жах. Ось. Ведаеце, што ў ангельскай мове ёсць імя Дік, што на расійскай перакладаецца як хуй. Ну. Так. Хто зразумеў, той зразумеў. Усе зразумелі, чувак, гэта вядомы факт. Ты бачыў гэты тык-ток? Я табе скіну Не, калі-небудзь. у меня няма тыктоку болей. Тыпу, я выдаліў аплікацыю, Блядь, ён выдаліў аплікацыю, я яму туды кідаю тайм-код, ой, тык-токі. Тайм-коды. Я ўсё, я, блядь, з гэтымі вашымі тайм-кодамі, блядь. Вось, я яму туды кідаю тык-токі, а ён мне замест гэтага просто рылсы вось так шле ў Інстаграм. Ён такі, я выдаліў тык-ток, я больш. Я у яго не магу зайсці, таму што ён мяне не пушчае назад у мой аккаунт. Нахуй. Там смешныя тык-токі. Ёсць рылсы ў Інстаграме. Вось, дарэчы, вось Держу. гэтыя два мне адны і тыя ж рылсы пачалі слаць. Я прапаную, Дакладней, мы вось можам так. стварыць чацік у Інстаграме, вось, для рылсаў. Вось так. Дададзім туды яшчэ гомзіка. А ён не будзе глядзець. Ён, блин, раз у месяц можа штосьці зойдзе і Бля, выйдзе. які шчаслівы чалавек. Так што гомзіка можна не дадаваць. У Ну, мяне Я амаль... м? А? У мяне зараз на вас дваіх стаіць безгучны рэжым у Зараз на вас двоіх стаіць. кропка. Вось, бо калі я ноччу сплю і мне пачынаюць дасылацца рылсы, я такі, бля. В сэнсе, пачакай, ты не вырубаеш увогуле паведамленні на ноч? Апавяшэнне. Агульнае маю на ўвазе блакаваць. Не. Ну ты вар'ят. Ну ты... Там можна Ну, врубіць рэжым do not disturb. Ну. у І так, ўсё. у айфона ёсць фіча, калі ты яго ставіш тыпу вось так на ладаванку, вось так на ладаванку, то ён урубае рэжым проста як гадзінніка. Як гэта раней было неабходна, піпец. Ну, do not disturb можна ўключаць, я вось вырубаю і ўсё. А мне он аўтаматычна ў 8 вечара вырубаецца і вырубаецца ў 6 раніцы. Пасля 8 вечара ўсё, што мне шлецца. Ну толькі калі я наўмысна зайду паглядзець, вось астатняе не цікава. ваши Не, у меня андроиды так могуць? У мяне пасля Могуць 8 здаецца. вечара і да 5 ранку недзе уключаецца начны рэжым, але ён проста гасіць блакітны свет і ўсё. Ну Ну, карацей, ось, ладно, мы адцягнуліся. Можам стварыць Я часик, казаў. буду вам дасылаць усе гейскія рылзы, якія ў мяне ёсць. Гейскія рылсы. Ну так. і нюцца. Нюцу Гэта да няма. гомзіка трэба. Гэта да гомзіка. Можаце свае дасылаць у гэтую область. Я не знаю, просто падабае гэта 5-літровік, блин. Слухай, на наступны раз... 3,5.
Пачакай, на наступны раз, добра, на наступны падкаст сумесны ты яшчэ падмацуйся і будзеш падымаць 19-літровую гэтую штуку. Так. Куда ему, блядь, дали уже мацавацца? Гэта несур'ёзна ўжо. Ідэал недасяжны. Так. Ну ладно. Я думаю, што качкі, Калі яшчэ на мацакі, шпрыц упаду дзе-небудзь, то будзе ввогуле вось, заебіся. мацакі, вось, калі яны, вось, ну, і гэта становіцца сэнсам іхняга жыцця, то здаецца, што калі яны спыняцца, яны проста памруць, у іх сэрца стане. Такое адчуванне. Ну, тыпу, Так. Дык так і ёсць, сапраўды. рэальна. Типу, у тых, хто займаецца прафесійна бодібілдингом, вось, можна прайсці пасля курсавую тэрапію і сысці з гэтага плаўна, і тады будзе ўсё добра. Але ў большасці можа так, тыпу, праблемы з сэрцам могуць пачаць... Мне здаецца, што пачацца. праблемы з сэрцам гэта менавіта пра што яны там рвуцца вельмі часта. Ну, ў сэнсе, вялікія нагрузкі. Не, Сэрца ракі. слухай, сэрца гэта ж таксама цягліца, яна таксама прапампоўваецца. Ну, блин, я бачыў відосы, калі чувак літаральна просто, ну, страчвае прытомнасць праз нагрузку. Яго там, ну, ціск падымаецца. Просто ціск, да. Так, бо, тыпу, ты калі нешта цягнеш, асабіста гэта бывае пры станавай цягі, ось, калі з полу падымаюць, просто чалавек затрымлівае дыханне, ось, і яго ціск просто дае. Ну і што, гэта карысна для Ох. арганізма, ці што? Пікаўскі падкаст. Ну, Так, не ўсе ж так робяць. я не раблю. Гэта адзінічныя выпадкі. Так, адзінічныя выпадкі. І ападкі потым качкоўскія. Ладно. Як можна сустрэцца з вамі, каб выпіць кавы, пагутарыць за гікаўскае? Вельмі цікавае Мы пытанне. гікаўскімі шарым. Мы ў гікаўскім, па-першае, так, не цямім абсалютна. Па-другое, мы жывём у розных краінах, нават не гарадах. Ну, вы жывяце ў адной, а я ў іншай. Адчуванне, быццам бы мы з Александром таксама ў розных краінах. Не, я ж сказаў, вы ў адной. Папі вадзічкі. Не, мы просто живем у адным горадзе, але настолькі у розных баках, што мы можам не сустрачацца. Вось мы зараз не бачыліся пад паўгады і Пабачыліся мы месяц таму, мне падаецца. Ай, ну тыпу, таму што ты прыязджаў, у табе трэба было ў той же будынак, дзе я працую. Толькі праз гэта. Але мы сапраўды можам не бачыцца. Цябе дадому заходзіў, бля. Ай, ну, што гэта, божа. Гэта не лічыцца. Так, давайте ўсё ж такі на пытанне адкажам чалавеку, што дарма пісаў ці што. Не ведаем мы. Вось я не ведаю, Да як можна слухай, сустрэцца. Пасу? Да, з вожыкам можна сустрэцца, калі вы прыедзеце У Гданьск. У Гданьск. Так, Так, але там можна сустрэцца і з малатком, можна сустрэцца і з гомзікам. А камбэх дзе жыве? Тутай. У Гданьск. Пиздец. У Гданьску можна сустрэцца. У Гданьску быў Горбач, ён мне ўчора піша такія: "А, я забыў. Ты, оказывается, таксама ў Гданьску жывеш. Пад'язджай на піва". Я говорю: "Ну, ты б яшчэ мне напісаў бы, блин". Я говорю: "Калі ты з'язджаеш?" "Заўтра раніцай". Я такі: "Ну, да". Так мы пабачыліся з Горбачам. Бля, я памятаю, калі мы сустрэліся з Горбачам, ён такі: "Ой, бачна, што ты на цукерачнай фабрыкі працуеш". Такі: "Курва, блядь". Знакамітасць. З намі ці што можна пабачыцца ў Вільні, мы як мінімум некалькі разоў сустрачаліся з слухачамі падкасту. Некаторыя нават да нас прыязджалі, мы з імі тусілі, я памятаю, з Гаўрышам. Ён нам праводзіў гэтых... Што там было безалкаголёвае? Віскар безалкаголёвы быў. Вось. Таму, канешне, ізі. Ці што, у нас ёсць чыловая суполачка, можаце зайсці ў яе, мы там прысутнічаем, можаце з намі дамовіцца. Ну, вось я таксама, калі быў у Вільні, бачыўся з Аляксеямі і вось гэтай вось машынай з 19-літровай флягай. Ён рэальна вялікі. Хаця не, слухай, я цябе калі пабачыў першы раз, я такі, ну, тыпу, не такі ты вялікі, ну, тыпу, ну, вядома, ты здаравейшы за мяне. Ось. А потым, калі ты зняў куртку, я такі: "А, ну ладно".
А потым такі, ну ясна, тыпу, дарма быкануў. Не, але мне падаецца, тады нават у мацоню не хадзіў. Мне здаецца, у тебя рука зараз такая, як у мяне ляшка у абхваце. Ну, 42 сантиметра. я паняцця не маю. Колькі Я ў мяне, таксама. ну, я Нешта ляшкі на свае не Качковскім. мераю. Не ведаю, я маленькі, я не адчуваю сябе вялікім. Усе так кажуць. Ладно. Вось, так што А, пабачыць. пачакай, нехта яшчэ быў, камбэх яшчэ быў, Яніна была. Ніна была так. Камбэк быў. Хто яшчэ? IT-барада. Не пам- А. М. Ну ён нам грошы заносіць, так што тут грэх не сустрэцца. Ці мы яму, За- мы так і не бля, вызначыліся. так, мы яму гэта як ведаеш, плацяць селебам, каб там фотку з імі зрабіць яшчэ нешта Схадзіць на сняданак разам. ранішні. Вы смеецеся, а я IT-бараду бачыў у трусах, мы раніцай стаялі, палілі ў мяне на балконе, пілі каву, рамантычна было. Ён у мяне ноччу на палу спаў, на падлозе. Ведай сваё месца. Блогер з мільённымі праглядамі спіць у цябе на падлозе у Вільні. Не, любім, паважаем бараду. Калі што, у мяне вольная канапа. Ён мне VR аддаў. У мяне ці барада будзе спаць Дзякуй. на канапе. М. У мяне ёсць зараз вольная Нават канапа. супраць са мной. А жонка ўжо на падлозе. Гэта залежыць ад донату. Заліжа. Залежыць. Як заліжа, так і будзе. Ну то так, то Бля, так. добра. Давайте, наступнае. Хто будзе чытаць? Давай Вадим. Ой, ну давайте. Ёсць крытыка. Тут. Вышэй на адзін каментар. Вышэй. Вышэй на адзін каментар. Ой, часам бывае так, што толькі першы гікаўскі ратуе дзень. Дзякуй вам, хлопцы. Звяртайцеся. Дзякуй за Дзякуй, прыемны што водгук. слухаеце. Да, дзякуй. Мы што самі ў ахуі, што нас слухаюць. Я быў здзіўлены такой колькасці пытанняў, я думаў, там будзе 4. Ну, Мне здаецца, Так, мне калі Александр дасылаў гэта ўсё, я такі, бля, навошта ты сам пішаш гэта? Дарэчы, Лёша, ты ж не казаў, Ау. ну, Александр, то бок, прабачце, так. Ты ж не казаў, што калі Вадзім перастаў удзельнічаць у падкастах, там вельмі вялікі адток адбыўся слухачоў, падпісчыкаў. так, там прям типу статыстыка ў пэўны момант яна просто выглядала літаралі вось так, калі вось гэта крывая была, і гэта, канешне, такое сабе было. Але зараз ужо ўсё нармальна. Мы павернуліся. Што? Кажу, ўжо што як прыдумаць, так, блядь, хоць стой, хоць падай. Сапраўдная гісторыя, ён мне скардзіўся са слязыма на вачах, са слязьмі на вачах. Вялікі удар по праекце быў. Зараз ты прыйдзеш, все падпішуцца, просто ты яны яшчэ не ведаеш, што ты прыйшоў на адзін раз. Я просто буду раз на год прыходзіць, каб падпіскі раслі. Так. Чыста зайсці гэта, пасыпаць. Добра, не, я насамрэч спадзяюся, што я ввогуле просто ў адзін момант зразумеў, што тыпу гэта ўсё добра, там праца новая туды-сюды, але неяк не хапае нейкай сацыяльнай часткі, і я зразумеў, што падкаст якраз такі быў гэтай сацыяльнай часткай. Ось, бо, напрыклад, мы нешта абмяркоўвалі з Александром, потым яшчэ я сидзеў каментары чытаў увесь час, я такі, бля. Ты зараз можаш захадзіць і абмяркоўваць і чытаць каментары. Можаш у каментарах Дзякуй, што дазволіў. Ну нічога ж не змянілася амаль. Ты можаш яшчэ падкасту пачаць заносіць на Patreon. Можаш увогуле весці яго далей. Пачнём з гэтага. Ну, слухай, я, канешне, ну, ні на што не намекаю, але, ну, тыпу, можа, тройнічок? Бо мне заўсёды здавалася, ну, трэба з'ездзіць у Амстэрдам, каб арганізаваць голландскі штурвал. Гэта выключна маё меркаванне, і, магчыма, са мной нехта не пагадзіцца, але, бля, сколькі пылу. Але
Але мне заўсёды падавалася, што нас з Александром на падкасці мала. Ну, кстати, мало, ты себе бачу, ты такая машина. Мало тебе. Это ведаете? Хутка, ты хутка ў селфі-камеру не будзеш залезаць ужо. Это ведаете, это есть. Я аб тым, што мы ўвесь час аб нечым спрачаемся ўдвох, а трэцяй стараны, якая б гэта ўсё рассудзіла, няма. І ты такі, бля... Ну, такой, А третья сторона гэта былі гледачы, якія пісалі каментары. Меня зараз мемчик у галаве ўсплыў, тыпу, дзяўчына кажа, я тебе кахаю. Ой, блядь, стой. Хлопец кажа, я тебе кахаю. Дзяўчына такая, а я тебе больше. Он такі, кого ты нахуй больше? Ой. Бля, у меня уже, Ой. честно кажучы, пачалі шокі балець ад гэтага выпуску, колькі я смеюся. Можа, хопіць. Ой, может, ты там нешта адыходзіш увесь час ад камп'ютара. Хто ведае, што там робіш? Нюхаю. Шчакамі. Так. Ёсць Я пра крытыка. шкарпеткі, калі што. Далей. Ёсць крытыка. У падкасці часта не хапае Алексею. Возьмите сабе яшчэ аднаго-двух. Напісаў Гомзік. У нас уже... А у нас быў падкаст з Гомзікам? У нас быў падкаст з А, Гомзікам. так, быў. У нас было два падкаста з Гомзікам, адзін не выйшаў. А, ну так. Што? Мы запісалі першы падкаст з Гомзікам, і мы да яго ніхуя не рыхтаваліся. Вось зусім ніхуя. Мы прыйшлі, просто нахрапам пачалі запісвацца. І ў выніку атрымалася так, што просто атрымалася... Гэты падкаст, як па мне, ён атрымаўся нецікавы. Таму што мы сидзелі і просто, тыпу, забыццё, але пры гэтым у нас не было ніякай тэмы, за якую можна было б зачапіцца, каб раскрыць госця, які можа быць там шмат каму незнаёмы. Вось, і ў выніку мы перапісалі на новы гэты выпуск і выклалі Бля, перапіс. просто паказвайце яго нюцы і ўсё, і ўсім спадабаецца. Так я не дасылаю нюцы. Мне дасылаю. Я на яго просто OnlyFans падпісаны. О, давайте я наступны прачытаю, там про мяне. Чакай. Дарэчы, вось, магчыма, камусьці гэта будзе непрыемна, вожык табе. Ну. Але мы, калі вось сустрэліся з Александром, мы пачалі нешта размаўляць за падкаст туды-сюды, і я зразумеў, што я не ведаю, як цябе завуць. Прикольно. Мне непрыемна, калі што. Старайся лепей. Ну, я і кажу, а як гэтага, таго гэтага. завуць, гэты, бля, які там нешта робіць. Балбоч. Не, я так не казаў, насамрэч. Прабач. Ну, цяпер ты ведаеш? Вось, але ён, калі мне сказаў тое, што ты таксама Алексей, я такі, блядь, я не здзіву. Што ты чакаў? Нібыта яго маглі клікаць неяк па-іншаму. Разумееш, тыпу. Бля, сабраць усіх Алексеяў. І зрабіць аднаго мега-Алексея. Мега-Алексея. Трансформера такого собрать. Мегазорд. Так. Давайте я наступно почитаю. Пара самых першых сувядоўцаў самая легендарная. З вожыкам і астатнімі ўжо не тое. І ў мяне пытанне, з якімі, блядь, астатнімі? Памяняўся толькі адзін вядоўца за ўвесь час. Сувядоўца ў сэнсе нават. Ну ладно, я згодны абсалютна, што... Александр, пытанне да цябе. Я тут прычым. Гумор А хто астатнія, блядь? ты пагаліўся, ты прыбраў свае гэтыя самыя дрэды і ты стаў ужо іншым чалавекам. Ось так. Бля, слухай, а можа так насамрэч нехта думае? І я змяніўся. Так, нас же ў псіхдыспансеры глядзяць толькі. Я абсалютна згодны, што са мной абсалютна не тое. Віталь, вяртайся. Твайго гумару пра чума вельмі бракуе. Я так не ўмею. Дарэчы, пра чуму таксама можна паслухаць на Патрыёне. Просто, разумееш, трэба лавіць плыню. Флоу, супраціўляйся. якое Эмінема, так? Так. Йоу. Калі хочаш сказаць, кажы. Давайте наступны. Наступны. Так. Шукаў беларускамоўны контент, канал знайшоў на YouTube. Зараз слух піў. Гляджу кожны выпуск. Слух піў. Ну, круто. Там так напісана.
Ну- Мне цікава, а дзе людзі знаходзяць это спіс чаго і падкастаў ці што Ну, па-першае, ёсць жа спіс контент 2.0, ці ён называецца, ці неяк так? Уже 3.0 мне Та яго яшчэ знайсці трэба. А там новыя апдейты, гэтыя патчы выходзяць, я хуй ведаю. Вось. Не ведаю, гэта папка, тэчка, не ведаю, як правільна назваць, як хочаце. Так, тобто, что-то папка контенту? Ну, гэта называлась? просто спіс Мамка! каналаў. Зараз яна называется контент 2.0. Я могу А я заставить казаў? посылку просто ў каментарах. Ты можаш пакінуць, ну просто і гэта знайсці трэба. Гэта не так проста. Дарэчы, мяне дагэтуль там няма, ну і я сабе У таксама. нас таксама доўгі час там не было. Мгм. Ну, таму што трэба напісаць хлапцам самім, і яны вас дададуць. Давайте наступны. Я хочу наступны пачытаць. Давайте наступны. Дайце мне. Віншаванні. Дзякуй за гаднату, падтрымку кам'юніці і натхнення. Працягвайце поспеху і подпіс Белгеймінг. Калі хто не ведае, Белгеймінг гэта таксама вельмі дужа файны канал пра гульні, агляды гульняў і тое, што робіць той хлопец, падпісвайцеся, калі што ёсць на Ютубе канал, тэлеграму канале, канал у Тэлеграме. Ён нядаўна выпусціў амаль на 2 гадзіны агляд Silent Hill 2 з каментарыямі, з монтажом, з усялякімі мемнымі уставачкамі. Хлопец робіць тытанічную нейкую працу просто. Ну, уявіце сабе, зрабіце разбор Silent Hill з усімі канцоўкамі, з уласнымі каментарамі на 1,5 гадзіны. Гэта як фільм паглядзець. Тытанічная просто нейкая праца, неймаверная. Подписывайтеся на Белгеймінг. Блядь, я зараз сябе пярсцёнак не магу зняць з пальца, бо я яго ну, з чамусьці насадзіў на палец, не магу зняць, пиздец мне будзе, напэўна. Всё, зняў. Ну всё, бля. Карацей, Белгеймінг топ, таксама Ягор, дзякуй за каментар, пастаянна цябе гляджу і рэпошчу, файна, малайчына. Што яшчэ сказаць? Дзякуй за мову. Я чамусьці адразу падумаў, што гэта беларускі геймер. Таксама, дарэчы, неблагі файненькі канальчык. Я з задавальненнем чытаю іх у Тэлеграме. І першых і другіх заставім у каментарах. Падпісвайцеся, беларускіх каналаў на гульнявую тэматыку не хапае, таму ёсць што пачытаць. Я памятаю, як я ўвесь час сачыў за беларускім геймерам, такі так, у нас больш падпісчыкаў. Так, у іх адпісалася столькі-то, у нас столькі-то, так, ага. Так, тут, там запостім, гэта запостім, так, у нас зноў прыбавіліся падпісчыкі. Вось. Але ў нас ніколі не было замікалабы, мне падаецца. Я іх рэпошчу час ад часу, тыпу, калі нешта цікавае ёсць. Калі яны пішуць навіны, даволі часта бывае, што яны пішуць навіны, якія я не пішу, таму што я іх лічу там, тыпу, не зусім цікавымі для сябе, але пры гэтым, калі яны напісалі, я іх зарэпосціў, тыпу, ну, нейкая калаба. Я агулам на ўсё гэта гляджу, тыпу, як на тое, што мы усе павінны узаемадзейнічаць з усімі. Мы зараз не знаходзімся ў стане, дзе ў нас павінна быць нейкая жорсткая канкурэнцыя, а мы, наадварот, павінны адзін аднаму дапамагаць, рабіць калабы, застаўляць пасылкі адзін да аднаго і пры гэтым, тыпу, заўжды абменьвацца новай аўдыторыяй. Таму не бачу ніякага сэнсу весці нейкія гэтыя войны наконт таго, у каго падпісчыкаў больше, ці хто якія навіны пішаце, і хто якія відосы робіць. Усё, што знаходжу, усе, хто мне піша у асабістыя, ці піша у асабістыя каналы першы гікаўскі, там, з просьбай нешта рэпаснуць, ці неяк закалапіцца, яшчэ не адмовіў ніводнаму чалавеку. Ніводнаму. Да мяне, дарэчы, на стрыме калі апошні стрым вёў па Крымсону, прыходзіў хлопец, бля, я не памятаю канал, але ён займаецца таксама перакладам гульняў на беларускую. Ды іх зараз, дарэчы, не тое, каб шмат, але некалькі каналаў зараз займаецца гэтым. Таму і 2 з іх я таксама актыўную падтрымліваю. Мабыць, яшчэ нешта ёсць, але я гэтага не бачыў. Калі вы... Собачу.
калі вы пабачыце нейкія каналы, якія перакладаюць гульні, можаце таксама закінуць мне спасылачку ў асабістыя ці ў асабістыя каналы першай гікаўскія, я таксама дадам сабе ў тое, што я буду гэта рэпосціць, рэкламаваць. У нас заўжды ёсць адна і тая ж ідэя. Мы ніколі не адмаўляемся ад калабарацыі ні з кім, і мы шмат каго запрашалі паўдзельнічаць і ў падкасці, і паўдзельнічаць у жыцці канала, і ў суполкі, таму што ёсць логіка ў тым, што першы гікаўскі гэта заўжды кам'юніці, гэта заўжды людзі, а толькі потым гэта там падкаст, нейкі тэлеграм-канал, гэта вось заўжды ёсць нейкі склад людзей. Я на гэта гляджу толькі так. Чаму на YouTube Music гэта не падкаст, а трек? Ці ёсць магчымасць мець тую ж самую відэаверсію на YouTube Music, што і на YouTube? Дагэтуль была праблема з RSS-ам, таму што наш стандартны RSS-паток, які мы закідывалі на ўсе падкаст-пляцоўкі, ён чамусьці не хацеў пражырацца YouTube Music-ам. То бок падкаст быў дададзены у... Там такая сістэма. Ты заходзіш у налады свайго каналу, і там з'явілася вкладка падкасты, і дадаеш туды RSS-паток. І ён аўтаматычна павінен выпампоўваць гэтыя выпускі, і гэтыя выпускі павінны з'яўляцца ў YouTube Music. Але няма ніякай сістэмы, дзе б ты сам дадаваў гэта ў YouTube Music. І ён чамусьці не падчэпліваўся. Я 2 дні таму, у мне было 3,5 месяцы перапіскі з саппортам Ютуба, і ў выніку мы вырашылі гэтую праблему. І учора, ці можа пазаўчора, мне здаецца учора, ён урэшце рэшт нармальна ён пачаў, он выпампаваў усе выпускі, яны ўжо з'явіліся на нашым YouTube-канале аўдыёверсіі, але трэба пачакаць, пакуль яно з'явіцца на YouTube Music, калі YouTube Music падцягне шоу, на гэта звычайна заходзіць 7-10 дзён. Таму я не ведаю, калі выйдзе дакладна гэты падкаст, але магчыма, калі ён выйдзе, мы ўжо з'явімся на YouTube Music, і праблема павінна быць урэшце рэшт вырашана. Мы былі раней на YouTube Music, але вось мы не схуя адтуль зніклі, таму што ён проста адмовіўся выпампоўваць выпускі з нашага RSS-у. Козёл, блядь. Я гляджу вас на YouTube, але таксама прадстаўлены... Я гляджу вас на YouTube, але вы таксама прадстаўлены на розных пляцоўках. Колькі ў вас праслухоўванняў, якія выпускі самыя папулярныя, карацей, раскажыце крыху пра сваю статыстыку. Статыстыка раней была нашмат лепшая, таму што раней мы на ўсіх пляцоўках падаваліся на аўдыо, на фічерынг, то бок на размяшчэнне на галоўных старонках. Зараз гэты фічерынг нам амаль не даюць, таму што вось за 2026 год нам яшчэ ввогуле ніводнага фічера не далі, за 2025 год нам далі 1 фічер на Apple падкастах. Дагэтуль у 24 годзе мы, здаецца, на ўсіх пляцоўках атрымлівалі фічеры, то бок і на Кастбоксе, і на Яндекс.Музыцы, і гэтак далей, і гэтак далей. Па праслухоўваннях, калі выпуск зайшоў не вельмі добра, а будзем казаць так, выпуск зайшоў кепска, то дзесьці 500-800 ён заходзіць на аўдыёпляцоўках агулам, і плюс-мінус, ну там вы бачыце, якая статыстыка на Ютубе, там звычайна проста абняць і плакаць. Калі выпуск добра заходзіць на аўдыёпляцоўках, то, ну проста гэта звычайны паказчык, то дзесьці ад 2500 праслухоўванняў да 10000 праслухоўванняў. І калі ўсё выдатна, калі мы атрымалі фічер, бывае на выпуск па 12-20 тысяч праслухоўванняў, асабліва калі гэты фічер атрымліваецца на Яндекс.Музыцы, таму што больш за ўсё беларусаў сядзіць і слухае музыку ва ўнутры Беларусі на Яндекс.Музыцы, і там у іх ёсць у Беларусі раздзел падкасты на роднай мове, і калі мы туды ўсё ж такі залетаем, то... І там усе расійскамоўныя падкасты? Ну, там усе расійскамоўныя падкасты, звычайна, акрамя нас, умоўнага Белліта і там падкастаў нататніка. Я просто не памятаю, хто прадстаўлены. Можа, яшчэ Відзік атрымлівае гэтыя фічеры на Яндекс.Музыцы, але, чесна кажучы, просто Яндекс.Музыка не працуе ў Літве, і я магу зайсці на Яндекс.Дата.Ленс, паглядзець статыстыку, але не магу зайсці на звычайны Яндекс, і мне просто западло пампаваць VPN ставіць, набываць... Там же просто трэба VPN, у якім будзе ці Беларусь, ці Расія.
А паколькі вы ведаеце, якія апошнія навіны, апошнія гады, звычайна VPN-сервісы болей не даюць табе магчымасць сядзець пад Беларусю і Расіяй. Ну, тыя VPN-сервісы, якія там, тыпу, не спецыялізаваныя, скажем так. Вось. І я не сачу за тым, хто атрымлівае фічеры ў Беларусі зараз. Мне гэта просто не вельмі цікава. Самы паспяховы выпуск на першым гікаўскім гэта 150, больш крыху за 150 тысяч праслухоўванняў. Гэта выпуск з Сеняй Абсентам, таму што калі выпуск выйшаў, у гэты момант Сенін трэк «Можна я з табой» яго выдалілі з Яндекс.Музыкі. І кейворд «Можна я з табой» быў вынесены ў назву падкаста па-расейску. Там было напісана па-расейску «Можна я з табой». Вось. І вельмі шмат хто прыйшоў проста паслухаць гэты, ну, тыпу, думаючы, што гэта будзе трэк, а там атрымалася, што там падкаст. Не тое, каб гэта прынесло нам нейкі гэты рэспект вуліцы, фэйм, не тое, каб у нас стала значна больш слухачоў праз гэта, але факт ёсць факт, плюс гэтага выпуску радзіўся мем пра літаратурны гурток, які да сіх чамусьці выкарыстоўваецца гэты выраз у твітары некаторымі людзьмі. Вось. Ну, прыблізна неяк так. Калі выпуск зайшоў, і ўсё добра, то звычайна ад 2500 до 5000 праслухоўванняў на выпуск зараз. Раней было лепей, у найлепшыя часы звычайны паказчык быў каля 10-12 тысяч, калі вось быў гэты росквет. Росквет. Блин, гэта чётка было. Гэта было чётка. Слухай, а пытанне, а статыстыка Яндекса до таго выпадку і пасля, тыпу, моцна змянілася? Да выпадку з Сеняй Абсентам маеш на ўвазе? Не, да выпадку выдалення нас з Яндексу. Ну так, яна моцна змянілася. Ну, вось якраз такі гэта быў момант, калі на Яндексе звычайна было па 10-12к праслухоўванняў, а пасля гэтага стала там па 1000-2000. А астатняе ўжо дабіваецца Spotify, дабіваецца Apple падкастамі. Да таго моманту, як нас выдалілі з Яндекс.Музыкі, а з Яндекс.Музыкі нас выдалілі за тое, што ў нас у апісанні было напісана пра сімулятар спаткання з Гітлерам. Вось. Бля, мне здаецца, лепей тады ўжо адно слово тады будзе заблюрыць, таму што, магчыма, нас зноў за гэта піздзюліць, хуй ведае. Дагэтуль у нас большасць слухачэй знаходзілася па статыстыцы, у нас было больш за 70% слухачэй знаходзілася ў Беларусі. Зараз у Беларусі па статыстыцы знаходзіцца 38% слухачэй. То бок шмат хто праз тое, што атрымліваецца, у нас быў перасазданы RSS, шмат людзей, хто з'яўляліся нашымі падпісчыкамі, яны аўтаматычна адпісаліся ад нас на Яндекс.Музыцы, а зараз у нас там тыпу 500 ці 600 падпісчыкаў. Нанова прыйшло тыя, якія прыйшлі нанова з таго моманту. Але шмат хто нас слухаў старых падпісчыкаў, яны проста тыпу адваліліся і не сталі нас шукаць нанова. Цікава, то бок людзі такія слухаюць, потым падказ знікае, такі, ну, напэўна, памёрлі. Яны ж просто слухаюць, у іх ёсць падборка падкастаў, і там, тыпу, новыя падкасты тыдня. Яны запускаюць падборку новых падкастаў. Так. І адтуль прыходзіць шмат трафіку. Таму... Бля, я вельмі даўно не слухаў падкасты, бо я большасць часу слухаў падкасты выключна на заводзе, калі працаваў. Вось, то бок, ну, рабіць няма чаго, начную змену ты ўключыў сабе на 12 гадзін і слухаеш усё запар. А зараз, калі, тыпу, я дома, я магу ў гульні пагуляць, я магу нешта паглядзець, і, тыпу, падкаст. Ну, падкасты заўжды слухаеш, калі нешта робіш. Ці там кватэру прыбіраеш, не ведаю, па вуліцы шпацыруеш. Я вініл слухаю ў такім выпадку. Давайте наступна пачытаем. Мне вельмі прыемна, што дзякуючы вам беларуская павестка не адсталая. Вы абмяркоўваеце тыя ж тэмы, што і на Waveform подкаст у той жа таймінг. Беларуская мова гэта не толькі купала і колас, але і першы гікаўскі. Стап. Дзякуй. Давайте хто-небудзь далей. Усё, гэта ўсё, што... Ну, мы стараемся. Ну, як... Давайте так, я не стараюся.
У асноўным тэмы падбірае Лёша, які Александр наступны. Так заўсёды было. Вось. Я бы, можа быць, і уносіў бы сваю лепту хоць нейкую, але ну я не магу. Не магу, я вось не магу. Ты займаешься агучкай Паза паралельна. у мяне ведаеце як, у мяне вось праца 8 гадзін у офісе, я прыходжу дадому, у мяне яшчэ адна праца пачынаецца. У перарывах паміж гэтымі 2 працамі мне трэба яшчэ знайсці час пажыць. Калі мне сачыць, што, дзе, як выйшла. Я там магу пачытаць там тэлеграм-каналы, якія пра гэта пішуць. Там Белгік ёсць такі канал, дарэчы, даволі файны. Яшчэ там, ой, як там, Лепуса канал. Я забыўся. Белконтент. Белконтент таксама і гэтак далей. Ну, першыя гікаўскі вось чытаю, уявіць сабе, што там пішуць. Да ты не запарваўся, просто імправізуй. Рабі умны выгляд, типу, так. Так я так і раблю. Microsoft, кантора підарасаў. Я адзін раз паспрабаваў аналітыку выдаць, потым зразумеў, што абасраўся і такі: Лёша, давай ты. Давай ты далей, расказвай пра гэта, пра блэкрокі, пра свае, пра астатнія, вось эти вось штукі модныя, трендавыя, самыя сучасныя трафікі, гэта ўсё табе, а я буду это... Я агучу крысіка. Ось. Ладно. У мяне просто прыблізна тое ж самае, што ў цябе. Я прыходжу з офіснай працы, у мяне другая праца, але ў выглядзе першага гікаўска. Я сяджу вось, сачу за навінамі, пішу вось гэтыя міні-артыкулы ў тэлеграм-канал, пасля гэтага вось будую ўсю херню, якая нам павінна на запіс у выглядзе шоу-нотаў на абмеркаванне. Плюс яшчэ і збіраю, там жа гэтыя шоу-ноты, яны па-іншаму збіраюцца. Гэта ж не проста скапіраваць навіну з тэлеграм-канала. І зараз намагаюся даваць нашмат болей нейкай фактуры, каб было больш зразумела, пра што ідзе мова, таму што нам тут сярод іншых пытанняў пісалі, што чувакі, калі ласка, давайте больш фактуры, таму што не зусім зразумела, пра якія навіны вы час ад часу кажаце. І я вось, як гэтае пытанне прыляцела, я такі: добра, цяпер мы кожны раз распавядаем, вось, магчыма, нехта сапраўды можа, толькі што прыйшоў у падкаст, і ён не ведае, хто такі Сэм Альтман. Магчыма, нехта прыйшоў у падкаст і кепска разумее, што ў Ubisoft там яны недаўна прадаліся арабам. І гэтак далей. Таму вось цяпер я намагаюся нашмат болей даваць кожны раз фактуры, а меней фактуры ў тэлеграм-канале, там вось сапраўды просто такая навінавая стужка, якую можна палістаць. Але паколькі колькасць працы зараз, офіснай працы, яна суадносна вельмі моцна вырасла, я стаў меней проста удзяляць павагі да тэлеграм-каналу і напісанню навін. Я, то бок, калі вось сапраўды нешта здараецца пра тое, што вось немагчыма не напісаць, то я пішу пра гэта абавязкова, ці я пішу пра тое, што пра што звычайна я ведаю, што ніхто іншы не напіша. Ну і ці здарылася нешта такое гарачае, што вось я павінен пра гэта напісаць перша. Дарэчы, зараз ну ты ж сказаў не выбачацца за тое, што перабіваеш, таму я не буду выбачацца. Дарэчы, гэты камент напісала дзяўчына, таму я дужа ўдзячная. Жанчына. Ну, дзяўчына, жанчына, прабачце, ўжо ж не ведаем, як то... Вашыя займеннікі. Вось, але гэта круто. Давайте я таксама наступна прачытаю. Пачакай, у мяне каментар. Давай. Адносна таго, што Лёша сказаў, што вось нехта не ведае з Альтмана і так далее. Але мне падаецца, што асноўны даёб гэтага быў аб тым, што мы иногда выбрасывалі нейкія лакальныя мемы тыпу з Ікса, ну... Так. Твиттера ці якой-небудзь інфармацыйнай крыніцы не звязанай з гікаўскім. Таму мне падаецца, што абмяркоўваць такое на падкасці пра гікаўска, і таму чалавек можа быць не ў кантэксце. Вось, а не тое, што... Бо мне падаецца, калі ты слухаеш гікаўскі контент, то ты ведаеш, хто такі умоўна Сэм Альтман і так далей, і так далей. Хто такі Палантір? Хто такі Пітер Ціль?
Ці Ліндман з Рамштайн. Вось бачыш. Я Кантэкст ён таксама усё не ж таки ведаў. павінен быць. Мы ну тыпу я лічу, што мы сапраўды здзейснілі памылку ў тым, што мы давалі мала кантэксту да гэтага ўсяго. Для кагосьці з нас гэта зразумела, для кагосьці з нас гэта не зразумела. Таму трэба ўсё ж таки ставіцца да гэтага як да тых, хто першапачаткова прыйшоў і не ведае. Гэта ведаеш, як кожны падкаст пачынаць з таго, як цябе клічуць і што гэта за падкаст. Я вось зараз кожны раз, калі мы прыходзім, я кажу, як зовут мяне, як зовут Вожыка і так далей. І што пра што гэты падкаст, што вы зараз пачуеце, што тут будуць навіны там у гулень, штучнага інтэлекту, яшчэ чагосьці. І тады, калі чалавек просто там, напрыклад, на стрымінгі яму патрапілася вось гэта ў падборкі новыя падкасты за тыдзень, ён разумее, што ён пачуе, таму што людзі, якія алгарытмічна прыходзяць нас слухаць, яны не вельмі добра разумеюць. Хутчэй за ўсё яны разумеюць, што тут ёсць нейкія ўжо лакальныя мемы і нейкае ўстойлівае кам'юніці, але пры гэтым да новага чалавека у яго ёсць нейкі анбордзінг. Анбординг, файна сказаў. Ну, тут я не ведаю просто, як Не, па-іншаму я гэта назваць. зразумеў, ну, тыпу... Ну, добра, праебаўся, прабач. Уводнае. Так. У нас, насамрэч, давайте мы можам крыху паскорымся, бо пытанняў яшчэ да хера. Я не ведаю, Лёша... Гэта нават не траціна. Табе пиздец будзе. Давайте хутчэй. Было б цікава дзе-небудзь спампаваць усю калекцыю аўдыё з вашым падкастам для сябе, для архіваў, для гісторыі. Праз 20-30 гадоў некаму гэта будзе цікава і сабіраць па аднаму там-сям вельмі цяжка, а выкласці на нейкі торрент ці яшчэ куды зараз вельмі проста. Будзе файна. Спадзяюся, вы таксама зможаце ўбачыць плюсы гэтай ідэі. У мяне захаваны ўсе выпускі першага гікаўскага, таму я магу іх выкласці. Яны не вельмі зручна, што яны захаваны. На флешцы з тытану, якая не плавіцца, якая не пакрываецца карозіяй. Яно просто на Google Drive лежыць. Я магу просто... Вось мне трэба пасля гэтага выпуску пераправерыць, ці там знаходзіцца ўсё, калі там знаходзіцца ўсё. Не раз'ебаў Іран сервера Гугла? Ну, так. Дакладна. Актуальная повестка на першым гікаўскім. Так. Вам трэба уводная, скажыце. Палітагляд. Іран, маленькая краіна. Давайте я далей. Так. Люблю гуляць і слухаць вас. Я хз, як так склалася, бо ў самі гульні я не вельмі гуляю. Такое добрае пытанне прапусцілі. Вышэй было. Віншую з 4годдзям. Дзякуй за падкаст, вас вельмі цікава слухаць. У нейкай ступені вы сталі для мяне натхненнем і адным з тых, хто паспрыяў майму пераходу на беларускую. Таму я дужа ўдзячна, што вы ёсць. Зычу поспехаў і росквіту праекту, каб было больш людзей, прыходзілі і цікавіліся, бо гэта сапраўдна ачмурэнна. Нам вельмі прыемна, мы ўсё яшчэ у ахуе, што нас слухаюць. Люблю гуляць і слухаць вас. Я хз, як так склалася, бо ў самі гульні я не вельмі гуляю. Мяне гэтыя навіны асабліва не тычацца, але ваш вайт з Вадзімам, а потым з Вожыкам неяк падкупіў. О, дзякуй. Цяпер, калі выходзіць выпуск, стараюся паслухаць у першы ж дзень. Слухаю цалкам ад пачатку да канца. І вось дзіўна такое пачуццё, быццам з вамі там у кампаніі сядзіш і удзельнічаеш. Мы таксама не гуляем, усё добра. Дзякуй. Мы толькі абмяркоўваем. Так, дзякуй, мы толькі абмяркоўваем. Ну ладно, я ў рэплейс пагуляў крышачку, потым даваў свой фідбэк. Не так уж усё дрэнна. Я вырашыў, што мой лёс цяпер будзе, паколькі я не магу гуляць у гульню, у мяне вось гэтая гульнявая імпатэнцыя не праходзіць. Я цяпер вось паколькі чытаю кнігі, я буду пра кніжкі лепей распавядаць, таму што гэта хаця б тое, што мне падабаецца. Ну, файна. Галоўна атрымоўваць хоць нейкую асалоду, кайфаваць. Дзякуй за каментар. Будзем старацца працягваць далей. Далей. Карацей, з-за вас смахнуў пыл са старога Вію. Перапрашыў, усталяваў Breath of the Wild і прафігаў на некалькі месяцаў, больш за 150 гадзін геймплею. Думаю, калісьці набыць яе ў момант выхаду, але так склалася, што гульні ў нейкі момант перасталі цікавіць. Зараз удзячна за тое, што звярнуў увагу на гэтую гульню зноў, бо зараз лічу яе найлепшай з таго, ува што гуляў. Потым яшчэ набыў другі Switch з Tears of the Kingdom па невялікай знізцы, каб туды злець 210 гадзін.
Дзякуй за каментар, рады, што ў цябе столькі вольнага часу. Вось. Я сапраўды Ввогуле рады, не што мне... зайздросцім. Я праз гэты падкаст як мінімум чалавек 6 падсадзіў на Зельду і здаецца чалавек 6 набылі свічы праз тое, як я гэта рэкламаваў. Таму Я не вытрымаў. ну ты не вытрымаў, але Мяне агулам... душыць механіка з паломкай зброі. Ну Божа, ты стараверх. Я не ведаю, што тыпу гэта просто механіка, з якой трэба змірыцца і яна Мне не падабаецца. ну і што? Не гуляй. Гэта ж такая справа. Я, дарэчы, чуў, што стары Wii U зараз пасля перапрашыўкі гэта просто нейкі настолькі моцны мультымедыйны камбайн для таго, каб гуляць у старыя гульні. Тыпу там вельмі файна працуюць усе эмулятары, там можна нармальна зарубіцца ва ўсяляка рознае, плюс там ёсць яшчэ і боже мой, не падпісаны софт, як гэта называецца, забыў гэтае слово. Ой. Будь. Варіс. Здорово. Так, Памятай. варізаны софт ёсць на гэтым усім. Я б вельмі хацеў паглядзець на Wii U, таму што Wii U ў мяне ніколі не было. Сам канцэпт даволі прышпільны. І там яшчэ ёсць тое, што заперта на Wii U і не выпушчана было на свічы. Вось таму я б у Зельду, як она, боже мой, вылецела з галавы, якая Зельда там выходзіла. Якая такая цёмная была, дзе Лінк у воўка ператвараўся. Dark Souls. Dark Souls. Ну, вось так. Дзякуй Зельда вялікі за змяркання. каментар. Дзякуй, так, вельмі прыемна такое чуць, што Лёша, па сутнасці, гэты, можаш браць адсодак з продажу. Бля, яго Nintendo у суд скаргу падаць за тое, што ён узгадвае іх без іх згоды. Згодны. Лепей нікому не казаць. Наступны. Я працую дальнабойшчыкам, і ў мяне часам па 6-8 гадзін у дарозе без перапынку. Раней проста слухаў музыку, але яна пачынае раздражняць, калі яе занадта шмат. І вось якраз у нейкі момант знайшоў ваш падкаст. Цяпер гэта ратуе, бо замест таго, каб проста ехаць у цішыні або пад адну і тую ж музыку, у мяне ёсць адчуванне, што нехта побач размаўляе. І гэта вельмі дзіўна, але нават стомленасць менш адчуваецца. Цяпер і абодва Алексея і Вадзім мне як браты. Перадайце, дарэчы, таму другому, што я сумую па ягоным жартам. Сумуе чалавек па тваіх жартах. Вось, хто не бачыць, Вадзім паказвае сэрцайка. Так, хочацца сказаць, што чалавек толькі што сказаў, што ён нас слухае, таму што едзе за рулём, і Вадзім яму паказвае сардэчка, каб ён дакладна не ўбачыў проста. Так. Я пісаў сэрцайка такое, ну, нармальнае, вялікае, мужчынскае, такое моцнае. У мяне з крытычным мысленнем, ведаеш, праблемы крыху. Ну, а што ён мог паказаць? Мог. Дзякуй. Але на Патрыёне. Але на Патрыёне, так. Вадзім паказвае на Патрыёне не толькі сэрцайка. Круто, слухай. Цікава, што прышпільна, што людзі... Ага. Прышпільна, што людзі ў нас знаходзяць, тыпу, яны у большасці, калі мы думалі ствараць гэты падкаст, мы такія навіны, людзі нас будуць слухаць праз тое, што мы размаўляем на актуальныя тэмы. Але людзі, судзячы па ўсім гэтым гісторыям, яны больш нас слухаюць таму, што мы ствараем для іх фон. То бок мы лоу-файны плейліст. Бля, ведаеш, мы як яшчэ, напісана, што як браты, і тыпу я ўяўляю, што мы гэтыя малодшыя браты, якія ўвесь час спрачаюцца паміж сабой. Вось такія, бля, ты не правы. Ты не правы, ты левы. І такі, да не, правы. Добра. Нельга так рабіць, асабліва на відэа. Don't. Давайте далей. Узгадаў толькі... Як шкада, што гэта ніхто не сказаў Ілону Маску. Я просто спяшаюся, я хачу это... Я хлапачуся пра твою сраку, Лёша, выключна простое. Мне ўсё падабаецца.
Узгадаў толькі адзін магчымы момант, што можна палепшыць. Вось я зразумеў, мы гэта мы ўжо Так, гэта ты. абмяркоўвалі. Крышачку. Не, там далі цікава. Не, я ўсё прачытаю. Калі ласка, калі А. вы нешта абмяркоўваеце, дадавайце больш кантэксту і тлумачце крыху, аб чым гэта вы. Зараз ужо стала лепей, часцей заўсёды можна зразумець, нават калі да падкасту не ведаў гэтую навіну, але часам пры размовах з Вадзімам вы маглі нешта ўзгадаць з твіттера ці з навін ці іншага медыа. Але калі ў мяне ў твіттеры няма і медыа я не чытаю, цяжка быць у плыні дыялога. Просто заўсёды трымайце ідэю, што... Ты не хочаш Я не произносіць назву медыці? Так. лепей не трэба. Просто заўсёды просто заўсёды трымайце ідэю, што ваш слухач можа ўвогуле не ведаць тую ці іншую навіну. Дзякуй і віншую. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Гэта сапраўды вельмі было карысна. Мне здаецца, я вось да кожнага радка прыслухаўся тут, і я зразумеў, што чалавек, які гэта піша, ён цалкам на 100% мае рацыю. Дзякуй за канструктыўную крытыку і дзякуй за Так, віншаванне. Дзякуй за ўзгаданне мяне. Хаця, калі шчыра, гэта віншаванне больш для Віталя і Александра. Я тут што, колькі? Паўгода? Мне не падабаецца, як ты да сябе ставішся. Так, такая ж сапраўдная частка гэтага ўсяго, таму змяняйце, калі ласка, стаўленне. Я думаю, сапраўдная частка гэта Гомзік, бы без яго не абыходзіцца аніводны выпуск падкаста. Ну, можа, не самага першага, бо вы Гэта яшчэ... такое ментальное удзел. Так. Ментальны ўдзел. Так. Можа, не самага першага выпуска, але, ну, вось, з нейкага моманту гэта стаў такі лакальны Гомзік-мем. Знаеш, есть у палітыцы, калі ствараецца нейкі рух, там, напрыклад, там партыя, я не ведаю, партыя любителей Зельды, і ў іх там ёсць сябры партыі тых, хто любіць Зельду. Вось у нас ёсць падкаст першы гікаўскі і сябры падкаста першы гікаўскі, Гомзік у іх стабільна ўваходзіць. Гомзік барада. Так. Ну, малайцы, дзякуй вам за ўдзел. І дзякуй, вядома, за каментар. Круто. Нарэшце крытыка. Ну што, далей. Мне падабаецца, як ты чытаеш. Я без праблем. Працягвай. Давайте прагаласуем. Хто за тое, каб я чытаў далей? Падыміце ваши руки. Хто бы, блядь, сумняваўся? Клятая дэмакратыя. Ладно, жарты жартамі. Я нават не памятаю, як я трапіў на ваш канал. Не ведаю, чаму застаюся з вами. Я не зусім праграміст, а больш сисадмін, DevOps, SRE. Што такое SRE, дарэчы? Срэ. Так, далей, давайте посмотрим. Бачце. Гэта синдром Турэта. Ну. Тебе на подкасты, тебе на стендапы не возьмуць. Ты будзеш всім перашкаджаць, Вадзім. Я б хацеў бы трапіць на хеклерскі стендап. Гэта круто. Што гэта? Гэта стендап, дзе выходзіць комік і яго з залу пачынаюць перабіваць. Тыпу, людзі, якія перабіваюць стендапераў, іх называюць хеклеры. Вось мне падаецца, што там бы мне спадабалася. Ты бы там мне здавалася, што гэта ад слова хек, тыпу рыба. Так, мы просто будем там лежать. Без головы. Их же продают без голов. Ладно, все, давайте наново. А ты можешь читать разными голосами? Могу. Я нават не памятаю, як трапіў на ваш канал. Не ведаю, чаму застаюся з вами. Я не зусім праграміст, а больш сисадмін, DevOps, SRE. Але шмат цікавых тэм абмяркоўвалі. Падабаецца, што па-беларуску. Пераехаў у Польшчу пару гадоў таму. Адзінота трошкі заціскала, паглядзіш гікаўскі, нібыта сярод сваіх пабываў. Дзякуй за канал. Было супер зрабіць праект тыпу альтанкі, але гікаўская альтанка. Абіраю ўладальнік сярод удзельнікаў пары суразмоўцу, яны сазваніваюцца. Так, яны робяць сазвон, размову па-беларуску. Так, IT-супольнасць беларускамоўная перазнаёміцца паміж сабой, беларуская мова стане больш. Всё, я зразумеў. Альтаначка. Я ў такім удзельнічаў. Так, па-першае... Я ведаю толькі пра альтушак. Гэта нешта тое? Гэта абсалютна тое ж самае, так. Дзякуй за каментар. Я згодны. Дзякуй за каментар. Я пагуглю, што такое SRE, незнаёмае. SRE. Бля, Вадзім, хопіць.
Ну, глядзіце, чалавек, па-першае, дзякуй, так, як я не казаў, адзінота трошкі заціскала, паглядзіш гікаўскі, нібыта сярод сваіх пабываў. І гэта, насамрэч, вельмі каштоўна для людзей, якія, ну, не ведаю, якія не дома, які пераехалі з розных прычын. У асноўных, блін, гэта... то бок мы? Ну, то бок мы, блін, так, па сутнасці, не толькі. Але, ну, гэта ж не толькі падкаст для таго, каб нешта там даведацца, просто каб паслухаць файных хлопцаў, кшталт у нас, і адчуць сябе крышачку радней, бліжэй. Гэта круто. Наконт альтанкі, не ведаю, хто гэтым будзе займацца, але я ў такім удзельнічаў, насамрэч. Ну, некалькі гэтых самых стазвонаў было таварыства беларускай мовы. Ёсць такі, ну, не ведаю, як, ну, не праект, таварыства беларускай мовы, яны робяць усялякія там імпрэзы, там у іх ёсць чат, яны там абмяркоўваюць кіно, музыку і робяць вось такія вось альтанкі. То бок гэта рэальна сазвоны, складаецца спіс удзельнікаў, гэтыя удзельнікі разбіваюцца на пары, пара мяняецца кожны тыдзень, і раз на тыдзень вы проста дамаўляецеся з іншым чалавекам, табе даюць кантакты, вы там перапісваецеся, дамаўляецеся на... Так это свінгеры. Не, гэта не свінгеры, не, гэта вы проста сядзіце у дваіх і, ну, бачыце чалавека і, ну, размаўляеце з гэтым чалавекам па-беларуску, знаёміцеся. Чатрубэй для беларусаў, ой, блядь, чатрулетка для беларусаў. Слухай, вось вельмі падобнае, насамрэч, толькі што без пісюноў, я думаю. Мне не показывали. Вось, мэта таких праектаў, ну, вось, перазнаёміцца, кантактамі абмяняцца, ну, і, вядома, папрацаваць, там, не ведаю, там, над сваёй беларускай, можа, кагосьці, гэта таксама галоўная мэта. Але так, гэта такое вось знаёмства. У мяне былі людзі, там, з Европы, там, з Германіі, з дзяўчынай я размаўляў, з Партугаліі ці Іспаніі, я ўжо не памятаю. Яна нават ведала, хто я такі, тыпу, яна там глядзіць усе гэтыя агучкі. Было вельмі... Мне падабаецца, як ты кажаш, што, ну, тыпу, яны там былі з Еўропы, быццам бы ты ў Саратаве недзе сидзіш. Ну, Еўропа. Ну, гэта там. Я дагэтуль кажу, калі я еду ў цэнтр горада, я дагэтуль кажу, паедзем у горад. Хаця я жыву ў горадзе. Ну, у мяне такое вось адчуванне. Я так рос. Я рос у такім моўным асяроддзі. Не дакалёбвайся. Ну, рэальна, гэта вось Еўропа. Вось. Польшча не Еўропа, як это? Курыца не птица, не Польшча Еўропа, а Еўропа. Чакаю, як там казалі. Там. Курыца не птица, Польшча не за граніца. О. Калі ласка, так казалі і пра Балгарыю, і пра усялякія розныя краіны. Ну, гэта так. Гэта універсальны выраз. Гэта недзе ў гародні казалі, у якіх, ведаеш, ПМЖ польская ў кожнага ў сракі пры народжанні. Ну, так яны на закупы, вон, блин, пешу хадзілі. Па-польскі сасісоны. Ведаю, бо я таксама з імі ездзіў. Толькі з Брэсту. Дзякуй. Хтосьці хоча што дадаць, не, ідём далей. Я хочу толькі дадаць, што супольнасць не толькі айцішная ў першым гікаўскім. Першы гікаўскі слухаюць вельмі ж. Большасць людзей, якія слухаюць першы гікаўскі, яны ніяк не сувязаны з айцішкай. Дальнабойшчыкі, напрыклад. Напрыклад, дальнабойшчыкі. Дык, блін. Адзін дакладна. Так я сам паў айцішнік. Я не праграміст, але, ну, як бы, вось, нават штосьці удзельнічаю. Магу нават нешта піскнуць. Ідём далей. Не тое, каб крытыка... Я думаю, наступнае трэба Віталю прачытаць. Давай. Там гэта звернута да цябе, ты з гэтым раз'ёбваешся. Не тое, каб крытыка, але просто хачу, каб вы перадалі таму другому Віталю. Калі ты слухаеш падкаст з самага пачатку, а я слухаю вас часоў «Што за жизнь». Бля, ну гэта ўвогуле пиздец. Гэта вельмі даўно было. Так. То людзі табе робяцца роднымі. Я вяртаўся з спаткання пад цёмны лёс, дзе Вадзім распавядаў пра цукерачную фабрыку і шпацыраваў са сваім старым сабакам пад першыя выпускі ПГ. Калі сабака памёр, каб не вельмі моцна сумаваць, я проста пераслухаваў падкаст з самага пачатку да актуала. Узяць і проста сысці з праекту, нічога не сказаўшы пра гэта ў выпускі, не развітаўшыся, а проста знікнуць. Гэта зусім підарскі ўчынак.
А так вы малайцы. Беларускія падкасты трымаюцца на вас, відзікі і каласах пад сярпом шыі. Віншую з 4 гадамі ў эфіры. Бля, Ну давай. Давай. Я калі гэта ну мне Александр дасылаў гэтае пытанне гэтае паведамленне Зварот, я бы так Асабісты. гэта назваў. так Афіцыйны. Ён мне калі яго даслаў, я такі блин, як сумна, сабака памерла туды-сюды. Вось пераслухаў усе падкасты, підарскі ўчынак, такі блядчу. але ну так, магчыма, я неяк непрыгожа зрабіў, але ўсіх ёсць свае абставіны, з якімі мы нічога не можам зрабіць, на жаль. І на той момант у мяне не было тыпу у мяне просто жыццё літаральна пачыналася з чыстага ліста. І я такі, бля, ну няма часу, прабачце. Вось, але дзякуй, што слухаеш. Невядомы слухач. Выбачайся на камеру. Прабачце, калі добра, не буду жартаваць пра дзверы. Усе зразумелі адсылачку. Дзякуй за каментар. Так, што за жизнь нават я не слухаў. Нешта слухаў, але не ўсё. Вось. Па-мому, вы нават яго схавалі, гэты падкаст, не? Што за жизнь нават я не слухаў. Нешта я слухаў, калі вы там дасылалі нейкія там Гэта быў падкаст, дзе было 4 удзельніка. Мы абмяркоўвалі палітычныя навіны на расійскай мове. На той момант На актуальна. расійскую аўдыторыю цалкам. У нас там тыпу, мне Так. здаецца, 98% гэта былі расійскія. І прычым у нас быў вельмі добры палітычны аналітык у твары Мішы. Вось. Да там і Кірыл таксама быў. І Кірыл, вельмі і Лёша. А я просто пра жарты за хуі адказваю і ўсё. Ну, нормально. Цудоўнае размеркаванне роляў. І першы гікаўскі нарадзіўся, вось у нас выпускі пачалі сабіраць вельмі файна. Мы там першы раз атрымалі фічерынг, і у нас выпуск, паколькі расійская мова, і у тым плане там былі выпускі і пра Расею, а яшчэ вайна на той момант не пачалася, то яно сапраўды добра сабірала, там тыпу 60 магло сабраць. Вось. Так, я памятаю гэты момант, калі там нешта планавалася ўсё. Толькі пачыналася, недзе, не ведаю, 15 числа, падаецца. І мы такія, бля, якая вайна, ну, вы што? І толькі адзін Кірыл казаў, блядь, вы паглядзіце, будзе. Мы такія, бля, Кірыл, ну, не несі лухту. А потым мы ўсе разам пераабуліся. Калі ўсё здарылася, мы запісалі першы выпуск, і нас выдалілі з усіх расійскіх платформ. Гэта быў не выпуск, гэта хутчэй быў зварот. Так. Вось. І нас не адразу пасля яго выдалілі, нас выдалілі, у нас яшчэ 3 выпускі было, падаецца. Адзін з вядоўцаў паехаў на мяжу Украіны і Польшчы, і ён там працаваў валанцёрам. Вось. І ён адтуль вёў аўдыодзённік. І ён просто записываў галасавухі, а я гэта змантыраваў, і ён просто распавядаў пра што ён дакладна бачыць сваімі вачыма. І вось калі выйшаў гэты выпуск, у гэты же дзень нас выдалілі падкаст праекту Холад і выдалілі падкасты Медузы з усіх аўдыопляцовак. Вось, у нас паралельна яшчэ на гэтым жа RSS існаваў падкаст, гэта быў такая прота-версія першага гікаўскага, гэта быў падкаст «Замяніць расстрэлам», гэта было як першы гікаўскі, але на расійскай мове. І мы вось там з Вадзімам упершыню пачалі абмяркоўваць навіны гульняў, навіны там нейкіх серыялаў, ва што мы гуляем і гэтак далей. Як ён называўся? «Замяніць расстрэлам». А, так. Вось. І ўжо вось як бы мы на гэтым абкаталі ідэю, і яшчэ існаваў «Што за жыццё». Мы запусцілі першы гікаўскі, таму што мы ўжо не бачылі ніякага сэнсу для сябе весці расійскамоўны праект, які цалкам ідзе на расійскую аўдыторыю, а нам выдалілі галоўную крыніцу трафіка толькі што. Вось. І мы, канешне, да. Ну, я не ведаю, я ні аб чым не шкадую аб тым, што мы сышлі з праекта, аб тым, што... Нас гэта прывяло сюды, дзядзька. Так, праект быў закрыты, але вось чэсна, я ніводнага дня
пра гэта не жалеў. Кароче, смерць праекта «Што за жыццё» ніколі для мяне не была адчувальнай. І я ні кропелькі пра гэта ўсё не шкадую. Ну і мне не падабалася, тыпу, я ўвогуле, ну, я палітыкай не цікаўлюся. Вось, і, тыпу, акрамя таго, што жартаваць пра пенісы, я там больш нічога не мог рабіць, і таму я такі, трэба скончваць, напэўна, мне сыходзіць. Быў такі момант таксама. Просто мы гэта рабілі, ніякага дызрэспекту да пацаноў, я максімальна паважаю да сіх Мішу, я максімальна да сіх паважаю Кіруху, мы ў нармальных адносінах, мы з імі, ну, я з імі камунікую, усё ок. Але для мяне проста ідэя вельмі хутка выгарала, таму што вызначылася проста, што я чалавек не пра гэта. Мне просто не цікава. Я вось больш пра нешта мне нашмат больш прыемна чытаць у каментарах пра тое, што там нехта пад нас шпацыруе з сабакам, вось, чым тое, што не ведаю, дзякуй за аналітыку, хуё маё. Мне вось, тыпу, мне не цікава размаўляць пра палітыку, пасля гэтага яшчэ чытаць каментары пра палітыку, а там нашмат больш вар'ятаў, якія вось цябе дасылаюць струкоў за тое, што тваё меркаванне значна іншае ад другіх, табе жадаюць смерці і ўсё так. Кароч, цалкам не мая тэма. Вядома. Цалка разумеем, не осуждаем. Ну что, идем далей? Так, у нас 2 каментара засталося, самых вялікіх. Так. Я былая айцішніца, і вас я знайшла ў вельмі канкрэтны момант. Сядзела, гартала стужку айці-барады ў тэлеграме, і быў пост, дзе ён проста, між іншым, узгадваў беларускія праекты. Там сярод іншага быў першы гікаўскі з кароткім апісаннем, што гэта нешта накшталт завтракаста, толькі па-беларуску. А завтракаст я тады слухала пастаянна, таму проста з цікавасці ўключыла. Гэта якраз супала з маім таксікозам. Прабачце, я просто... Толькі ванітаваць, блядь. Я просто уявіў, ёсць відосік, які я рабіў. Можа быць, калісьці ён побачыць свет, я не ведаю. Ты выкладываў, Лёша, гэта, не? Там, дзе... Якія падкасты ты слухаеш? Перша гікаўскі люблю. Так, гэта ж было ў першым эсэ. Ось, прабачце, працягваем. Гэта якраз супала з маім таксікозам. Я амаль увесь час праводзіла дома, часта проста ляжала і спрабавала не завар'яцець ад стану. І дзесьці ў гэты перыяд вы сталі нейкай апорай. Уключаеш, і нібыта ў галаве становіцца цішэй. Вы там размаўляеце, жартуеце, часам спрачаецеся, і адчуванне нармальнага жыцця, з якога я на той момант нібыта крыху выпала. Трымайся. Потым, калі дзіця нарадзілася і праз нейкі час стала можна выходзіць, я пачала слухаць вас на шпацырах. Ідзеш з каляскай часам па некалькі гадзін, і вы зноў са мной. За гэтага шмат выпускаў я пераслухала па некалькі разоў проста таму, што яны ішлі фонам гэтых доўгіх дзён і не надакучвалі. І яшчэ асобны бонус, што праз вас беларуская мова ў мяне неяк натуральна вярнулася ў штодзённасць. Не праз намаганне, а проста таму, што яна гучала жывой і сваёй. Вау. Вельмі файная гісторыя. Дзякуй вялікі, што вы з намі з гэтым падзяліліся. Яшчэ можна ў калысачку калоначку з нашым падкастам класці. Тады першае слово дзіця будуць Зельда! Палантир! Ладно, это все жарты. Шчыра дзякуй за такі разгорнуты і падрабязны і шчыры каментар, вельмі прыемна. Я рады, што таксікоз скончыўся. Віншуем з нараджэннем дзіця. Ці дзіцяці, я дагэтуль блытаю, як правильно казаць. Маленькага чалавека. Так. Дзіцёнка, ось. Дзякуй, што застаецеся з намі. Я, чесно кажучы, здзіўлёны. Мне чамусьці раней здавалася, што першы гікаўскі зусім не слухаюць дзяўчыны.
Я не ведаю, чаму мне праз гэта здавалася, но ты паведаеш ой, не для пацаноў і ўсё такое. Тут але уже амаль я... дакладна 2 каментары ад дзяўчын. Так. Мне вось прям вельмі прыемна, што улічваючы тое, што нам ужо пісалі, што мы сексісты і што мы гэта не клікаем дзяўчын у падкаст. Мы чэсна намагаемся, зараз будзем намагацца болей клікаць дзяўчын. Просто не тое, каб з намі хочуць размаўляць дзяўчыны. Ой, прабачце. Это было так шчыра. Хто гэта варыт? Першагікаўскі? Не пойдзе. Так. І напэўна чума апошні, але вельмі проста. Вы што, ахрэнелі такія каментары пісаць? Шчыра дзякую. Але ладно. Чалавек тыдзень згубіў, каб напісаць яго. Гэта вельмі шмат. Давайте, напэўна, будзем адказваць часткамі. Па блоках. Па блоках, так. Я пачну і потым робім паузу. Вітанкі. Я вас пачаў слухаць не 4 гады таму, толькі ў 23-м, але заўсёды адчуваю Скіпаем. нешта вельмі прыемнае, калі бачу, што выйшаў новы выпуск. Даведаўся пра вас яшчэ ў 22-м, калі выпадкова натрапіў на «Што за жизнь». Ой, уже Та, другі ёп, раз гэта узгадваецца. Трэці. Яшчэ быў чувак, які слухаў наш часоў, калі напісаў пра підарскі ўчынак Вадзіма. Окей. У той момант мне вельмі не ставала разважанняў пра тое, што адбываецца ў свеце і ў сеціве. Ад многіх расейскамоўных падкастаў я тады адмовіўся. Хтосьці адкрыта падтрымаў вайну, хтосьці проста зрабіў выгляд, што слана ў пакоі не існуе. Гэта страшна злавала. А вы давалі размову, якая была менавіта тады патрэбная. Потым я вас неяк згубіў, але спрабуючы зноў знайсці «Што за жизнь». Дарэчы, заўсёды смешна, калі знаходзіў нешта з такой назвай і нават з вашай вокладкай, там чамусьці аказваўся кантэнт пра стасункі і секс. Урэшце трапіў на першы Ці мой гікаўскі. тык-ток. Што? Я распавяду, Ці мой чаму... тык-ток. Я распавяду, чаму там знаходзіўся кантэнт пра стасункі і секс, таму што мы хосціліся на расійскім хостары Мэйв, і калі мы закрылі праект, і я перастаў плаціць за хостинг, чамусьці RSS з такім жа нумарам, там, тыпу... Кароч, просто гэты RSS чамусьці атайшоў іншаму падкасту. І атрымліваецца, усе тыя, хто былі падпісаны на «Што за жыццё», падпісаліся аўтаматычна на падкаст «Разговорчики по Фрейду». Лёша, давай не будем хлусіць і просто скажем, што быў няўдалы запуск падкасту. Вось, але тады у нас не было ні стасункаў, ні сексу, і таму ён закрыўся. Я спачатку усур'ёз успрыняў такі няўдалы запуск падкаст, што? Мяне ўсур'ёз, які секс у гікаў, спакойцеся. Ладно, чытаю далей. Доўгі час не далучаўся да падтрымкі на Patreon, нават не ведаю чаму. А потым зразумеў, што патронаўская частка часта ўтрымлівае такія дыяменты, што плаціць за гэта зусім не шкада. І смайлік стаіць. Падпісвайцеся на Patreon. Вось вам фідбэкі ад сапраўдных людзей. То бок, пачакай, гэта нехта з нашых падпісчыкаў на Патрыёне, і ён ёсць у ультарнай частцы? Хто ты? Ты не можаш быць выпадковым чалавекам з таўпы. Мне здаецца, што вы робіце ўсё цудоўна, упэўнены, што і свая аўдыторыя ў вас ужо ёсць. Шкада толькі, што пра вас ведае і слухае так мала людзей, але маем, што маем. Як аднойчы казаў Вадзім, плюсы, калі ты ў андэграўндзе, ты ў андэграўндзе, мінусы, ты ў андэграўндзе. І гэта казаў камбэк. Першы раз я пачуў гэта ад яго. Мой каментар. Таму трымайцеся. Добра, я казаў, было, так. Добра. Таму трымайцеся. Ну і да пытанняў. Першае. На вашу думку, што трэба рабіць, каб пашырыць цікавасць да беларускага кантэнту сярод беларусаў? Рабіць беларускі кантэнт. Бо зараз беларускі кантэнт часта не збірае шмат праглядаў. А без гэтага нават у самых буйных стваральнікаў можа проста не хапіць сілаў працягваць. Без праглядаў алгарытмы, на якіх сёння трымаецца ўсё ў сеціве, не прасоўваюць гэты кантэнт. І атрымліваецца такая бурбалка. Хто ведае, што шукаць, той знойдзе. У выніку маем вечны канфлікт паміж аўдыторыяй і стваральнікамі. Вы не робіце цікавы кантэнт, па-беларуску няма чаго глядзець, слухаць. Ёсць, але вы гэта не глядзіце. Мне трапляецца толькі пра палітыку, гісторыю і мову. Трэба шукаць, трэба ведаць каналы. Як гэта разарваць? Каб мы ведалі, мы давно так зрабілі. Мы б давно разарвалі гэта кола.
Гэта літаральна як я не памятаю, нехта кідаў ніякага дызрэспекту, калі што чувака, які вырашыў заняцца агучкай, такі тыпу я не ведаю ніякіх праектаў з агучкай акрамя кавярні. Было не зусім нядаўна штось Так, такое так, было. так. Так, і я такі тыпу чувак 26 год. Я не так даўно быў на адной арт-прасторы і пазнаёміўся там з двумя дзяўчынамі беларускамоўнымі. Яны такія маладыя, ім тыпу было, я не ведаю, можа год па 19. Па 19 ці нешта. Ну, то там першыя курсы універсітэту. І яны абмяркоўвалі запуск першага беларускамоўнага падкасту, таму што беларускамоўных падкастаў не існуе. Вось. І такі о, my sweet child. І таксама я калісьці удзельнічаў, мяне запрасілі ў беларускамоўную суполку, таму што беларускамоўных суполак у тэлеграме таксама не існуе. Боже. Вось. Таму тут праблема ў тым, што людзям гэты контент просто не трапляецца ў стужцы. І гэта вялікая праблема, што калі ты хочаш зараз, каб табе трапляўся беларускамоўны контент у стужцы, ты павінен баніць расійскамоўны контент. Гэта факт. Ты павінен на Ютубе націскаць «Мне не цікава», ты павінен быць адпісаны ад каналаў і ты павінны рабіць працу над тым, каб контент табе трапляўся. А людзі не разумеюць канцэпт таго, што ты павінен фармаваць твою стужку, акрамя таго, як глядзець відосы, якія табе падабаюцца. Тое ж самае, як і ў Твітары, напрыклад, калі ты хочаш, каб табе пападаліся беларускамоўныя блогеры у Іксе, ты павінен зайсці ў налады, і вось самы хуткі спосаб гэта зайсці ў чат GPT, каб ён табе напісаў спіс гэтых словаў, каб забаніць цалкам расійскамоўную стужку. І тады табе будзе патрапляцца цалкам беларускамоўная стужка. І табе не будзе патрапляцца расійскія высеры, табе не будзе патрапляцца прапаганды і гэтак далей. То бок, ну, што рабіць? Ну, кожнаму чалавеку, які хоча беларусіфікавацца і глядзець беларускамоўны контент, яму трэба рабіць зараз пэўную працу. Бо як разарваць гэтае парочнае кола, я не ведаю. Як алгарытмы могуць зразумець, што табе падабаецца беларускамоўны контент, калі ў цябе ўсё на расійскай? Лайкі пад каментары на расійскай мове, лайкі пад відосамі таксама на расійскай мове. Як алгарытмы зразумеюць, што табе падсовваюць? Яны ж будуюць ось твою прапанаваную стужку ось менавіта на тваіх інтарэсах. Таму, в прынцыпе, парада слушная. Шукаць. Ось не просто падкаст, а падкаст па-беларуску. Не просто там, я не ведаю, Z-драма. Вось выйшаў фільм недавно. Паспрабуй шукаць Z-драма па-беларуску. Магчыма, ты не... Улічваючы, што ёсць кінакіпа, якая з'яўляецца агрэгатарам літаральна ўсіх серыялаў, фільмаў, якія выходзяць на беларускай мове. Вось, я толькі хацеў сказаць, хутчэй за ўсё Z-драму ты не знойдзеш, але хутчэй за ўсё табе пакажа, ну, хаця б хоць нейкі там спіс, дзе што яшчэ можна паглядзець па-беларуску. Просто дадавай па-беларуску, і ты знойдзеш. А агульна, як гэта разарваць? Да гэта марафон. Хутка нічога не будзе. Беларускамоўных людзей, менавіта якія там цікавяцца і спажываюць контент на беларускай мове, іх небагата. Хто б што не казаў, іх небагата. Людзей, якія цікавяцца нейкай нішавай тэмай па-беларуску, іх яшчэ менш. І ну, вось пытанне таксама і ў колькасці, як бы, вось. Беларусаў пад 9 мільёнаў, а праслухоўванняў, праглядаў на Ютубе 200-300. Пытаннечка, што беларусам не цікава, вядома, цікавы контент на беларускай мове, просто ну, не трапляецца, не знаходзіцца. Але высілкі ўласныя трэба прыкладаць 100%. Не будзе такога, што ты прачнешся, у цябе ўся стужка па-беларуску, у цябе ўсё будзе па-беларуску, ты мусіш гэта ўсё ствараць. Таму вось так мы плаўна пераклалі з больной галавы на здаровую адказнасць. Але ну я думаю, што гэта так. Сёння не мы мусім гэта разрываць, гэта мусіць разрываць глядач, ствараючы вакол сябе пашыраць бурбалку. Слухайце. Вось так, бо ну магчыма для кагосьці гэта сакрэт, але ў большасці сваёй не палітычны беларускамоўны контент робіцца выключна на сродкі саміх стваральнікаў.
Так. То бок няма Факт. ніякага фінансавання, каб да цябе нехта прыйшоў, скажа: вось вы распавядаеце пра гульні, давайте мы вам там закінем гэта за рэкламу, закінем то, мы вас вось там прапіхнем, там мы пра вас распавядзем. Такога няма. І Нават таму элементарна ведаеш, усе беларускія палітычныя праекты жывуць за еўрапейскія гранты. Гэта, блядь, вось зусім не сакрэт. Давайте так, колькі честна разоў казаць. мы намагаліся на першы гікаўскі атрымаць грант, у нас гэта удалося выключна адзін раз, дзякуй Нас суполкі не сябры. ўдалося, мы не атрымлівалі ніводнага гранту, нам зрабіў Ну, гэта не чалавек, грант, так. нам зрабіў чалавек данат у $600 з Амерыкі, каб мы набылі сабе святло. Мы набылі сабе святло, мы набылі там нейкія гэтыя штатывы і гэтак далей, гэтак. Тыпу вось толькі для таго, каб запусціць сабе відэаверсію. Так, ну што, карыстаемся мы імі. Ну, зараз та відэа, ну, мы ж спачатку з табой колькі мы прабылі 2 гады ва офлайне, мы пісаліся, мы гэтым карысталіся, так. Бля, які час быў складаны. Прыходзіш, усё расстаўляеш, потым гэта Яшчэ раз разбіраць. Яшчэ раз на тыдзень пішешся. Раз на Пиздец. тыдзень мы Яшчэ раз на зараз тыдзень раз на пішемся. 2 тыдні пішемся, так? Ну, стараемся раз на 2 тыдні. Ну, раз на 2-3, я бы гэта так апісаў. У нас няма пэўнага. Мы пішемся зараз стала, але пры гэтым у нас графік крыху плавае, таму што выпускацца раз на тыдзень. Выхадзіла інтэрв'ю некалькі дзён таму на цёмным лёсе з Тимофеем з гэтага праз космас. Вось, ён таксама казаў гэтую ж думку, што немагчыма зараз записывацца падкаст раз на тыдзень, калі ён табе вось амаль нічога, ну тыпу сапраўды нічога не прыносіць. Таму што вось зараз трымаць беларускамоўны праект, гэта разумець тое, што ты за яго заўжды выкладаеш грошы за сваёй кішэні. І што гэта трэба літаральна выключна табе. Так, Так і ёсць. Таму Згодны з... Колькі б ты не запрашаў людзей на Patreon, я разумею, што не ва ўсіх ёсць магчымасць данаціць, і гэта ніякіх да гэтага пытанняў. Але тут трэба разумець тады, што мы таксама ўсе людзі, і ёсць, ну, каб забяспечваць дзейнасць праекта, табе трэба звычайная праца, і ў яго ўкладаць свой час і грошы. Вось. Таму вось мы зараз гэта ўсё беларускамоўны контент ён будзе жыць, ён будзе павольна развівацца, я ў гэта веру, але ён будзе развівацца павольна праз тое, што рынка зараз няма, і у бліжэйшыя гады рынок не з'явіцца, і вось то як ён жыве, ён будзе жыць вось так, як ёсць. Так, усё на нашых плечах, усё залежыць ад кожнага з нас. Але ёсць і пазітыўныя моманты. Паціхонечку пірацкая гучка пачынае з'яўляцца на крупных агрэгатарах не беларускіх, то бок не толькі на Кінакіпе, але на HDRC, напрыклад, на той ж. Тарэнты ёсць. Ну, слухай, беларускага валодара пярсцёнка ў Беларусі паказвалі ў кінотэатрах. Ну, гэта таксама. Так, гэта кінотэатры не тыя, якія там умоўна стаіць пасярод Магілёву, гэта чырвоная зорка ці як ён. Так. Ну, але ўсё адно ёсць і квіткі прадаваліся на гэта. Вядома, прадаваліся і вельмі добра прадаліся. Я пра тое, што ну вось паступова штосьці нават у сённяшніх умовах крышачку робіцца. Давайте далей да пытанняў. Чаму беларусаў усё яшчэ так моцна цікавіць менавіта палітычны контент? Калі параўноўваць прагляды, розніца проста шалёная. Няўжо гледачы не стаміліся ад бясконцых абмеркаванняў здароўя таго, што ён чарговы расказаў і ўсяго астатняга? Таму што людзі ў большасці сваёй у гэтай бурбалцы і жывуць. Была нанесена просто такая моцная маральная траўма, мне здаецца, што людзі не могуць яе перажыць. Не толькі ён яе не можа перажыць, але і ўсе астатнія не могуць яе перажыць, а яны засталіся ўсё яшчэ жыць у 2020. Таму... Ну, слухай, і іх клікбейты, напрыклад, той же самы «Рэальная Беларусь», таксама. Такі, о, ужо заўтра ўсё зменіцца. Ну так. Ну, і мы першы час яго неяк, мне падаецца, паўгады, калі я жыў з хлопцамі на хаце, мы яго глядзелі, тыпу, а потым гэта так астапіздзіла, што ты такі ўключаеш відэа з назвай вельмі дрэнна, і яму ўсё, ну, тыпу, край. І там нічога няма. І ты такі, блядь, ну, брэд. І яшчэ контент пра мову.
На мове Так, і прамоваў контент стабільна прамовы. набірае каментары. А вы ведалі, што правильно казаць не лайно, а гаўно? Так. Так. Усё вось гэта вось і Нельга казаць аплікацыя, трэба казаць праграма. Ну вось бачыце, нават вас трыгерыць гэта тэма. Гэта такія два Бля, кіты, на я якіх просто памятаю, трымаецца, мне здаецца, усё. Увесь беларускі контент. Ну, што табе там памятаецца? не, я гэта ўжо згадываў мільён раз в подкастах аб тым, як мы сабе ўзялі гэтага мадэратара у суполку. Так, гэта, блядь, душно было. Дзякуй Замест яму таго, вялікі, каб- але... Так, і замест таго, каб просто выпраўляць, ён такі, а вы ведаеце, што гэта неправільна напісана? Вы павінны напісаць вось так. Ну, Да, тыпу, ён, у цябе ведаеш, ёсць ён не- правы мадэратара. Зрабі. Ён не працаваў як карэктар, ён працаваў як Душніга. я не буду выпраўляць ваши памылкі, я вам буду растлумачваць, чаму так нельга рабіць, а вы іх выпраўляеце самі. А мы сядзім такі і Быццам бы Кацярыну Варажу нанялі. Што? Кацярыну Варажун нанялі? Ну, Вот, слухай, я уже забыў, хто такая Кацярына Варажун, я адразу спачатку не зразумеў. Я это столькі часу не бачыў, што она мне не патраплялася ў гэта у стужцы у твітары. а мне здаецца, у Ну, твітары падаецца, яе што? няма, яна ў трэц перайшла. Ну можа. Ну. Можа. Я захапляюся гэтай жанчынай. Не, рэспект, так. Прям такую базу выдае кожны раз. Просто базаваная жанчына, малайчына. Трэцяе пытанне. Якога контенту, на вашу думку, ўсё яшчэ няма па-беларуску? Мне, напрыклад, здаецца, што вашае відэаэсэ пра гаўнарства, сатанізм гэта сапраўдны цуд, якога амаль няма. Агляды коміксаў таксама былі шыкоўныя. Я ў гэтай тэме амаль нічога не разумею, але глядзець было вельмі цікава. Для мяне гэта нават стала добрай заменай J-Geek. Вось некалькі прыкладаў каналаў, чый фармат, мне здаецца, мог бы класна працаваць па-беларуску. Шапка, Мейтыч, Конвай, Амсалат, тут нават больш пра стыль падачы. Агляд кіно ў духу Джекі. Бля, толькі ведаю шапку і Мэйтыча. Што? Толькі шапку і Мэйтыча ведаю. Я Амсалата глядзеў пэўны час. Дарэчы, мне здаецца, ён нават украінец. Що сьогодні я там просто гекання проскакувало, я думаю, що ён адтуль. Такога не хапае. Я магу сказаць, чаму такога дагэтуль мала або ўвогуле няма. Гэта вельмі цяжка рабіць, калі ў цябе праглядаў будзе 80. Ёсць файны канал на Ютубе, называецца Тварог. Там дзяўчына робіць агляды Reddit трэдаў па-беларуску. А? Агляды на Тварог. Не, агляды на Reddit. Яна робіць файна, малайчына, там з нармальным монтажом, пераклады, то бок перакладае, там агучвае таксама. Ну, карацей, ёсць, вы ведаеце прыклады гэтых расійскамоўных каналаў, калі глядзелі калісьці. Вот тое самае, толькі па-беларуску. Не было я багата праглядаў, ужо даўно нічога няма, на жаль, і я ведаю, наколькі складана рабіць гэты монтаж, бо я таксама спрабаваў заляцець у гэтую тэму, такі, па-беларуску такога няма, гэта можа стрэльнуць, я бачу, што яны там на расійскай мове набірала там да халеры праглядаў, ніфіга яно не Гэта набрало. больш фармат тыктоку, як для мяне. Ну так, Гэта можа больш быць. фармат нейкіх кароткіх гісторый, якія цябе ведаеш адразу з панчу цікавяць, ты такі. Ну, пры так, гэтым, добра гляджу. Вадзім, Бо, напрыклад, сядаць перад тэлевізарам і наўмысна урубаць гэта, ну, я б не стаў. ну, Бля, ну няма шмат якога, пра спорт нічога няма, пра аўтамабілі нічога няма. ёсць баскетбол пра беларуску. Ёсць нават... Ну, ось толькі баскетбол. Ну, баскетбол. Футбол, по-моему, таксама штосьці. Я бачу нейкія тэлеграм-каналы. Я просто не той, каб дужа цікаўлюся. У мяне ніводнага спартыўнага каналу няма ў падпісках. Трэба ўсяго і паболей. Вось, калі коротка, то вось так. Трэба яшчэ адзін першы гікаўскі. Другі гікаўскі. Слухай, мне ў гэтым плане падабаецца украінскі контент-мейкінг. Вось, бо яны так паступова расшыраюць фарматы, які ў іх ёсць. Зразумела, што там ужо з'явіўся ебейшы прадакшн, напрыклад, ты ж левы на джипе, вось, у якіх там
таксама у іх і шмат розных. Вось мне, дарэчы, заўсёды было цікава, чаму б і якому-небудзь у нас же ёсць стендап-клуб, калі я не памыляюся. Беларускі? Так, Ёсць так. у Варшаве. Стендап Локал Ну, вось называецца. Ну, ён... чаму Ну. што перашкаджае зрабіць які-небудзь фармат, дзе збіраюць, ну, магчыма, ведаеш, ёсць расійскі стендап-клуб номер 1 называецца, мне падаецца, дзе просто збіраюцца стендаперы і нешта абмяркоўваюць, і, ну, закон таго, што яны стендаперы, яны часам і смешна шуцяць. Гэта тыя ж самыя гутаркі. Гутаркі? Літаральна. Файны падкаст. Так. Гутаркі о чмурэ. Бо можна ж вельмі шмат, вельмі моцна гэта ўсё пашырыць і рабіць там якія-небудзь новыя фарматы. Мяне жонка даўно падбівае рабіць нейкія трэш-агляды, рабіць агляды нейкіх трэш-шоу. Яны таксама будуць файныя. Ну, то бок разам з кімсьці сесці і уключыць, не ведаю, Ну, гэта там... так. Слухай, у нас было такое. У нас была ідэя такога фармату, але мы яшчэ хацелі пад гэта якую-небудзь дастаўку замаўляць і, тыпу, паралельна аглядваць саму дастаўку і паралельна яшчэ нешта глядзець. Гэта файна. Суды-перасуды ці за келіхам. Вось. А чмурэ, і гэта адзін з моих любімых праектаў. Сандра, прабач. Так гэта агонь. Гэта агонь. Такога трэба часцей, такога трэба больш. Вось мне такога вось бракуе. Што-небудзь максімальна всратае. Вось. Што не так? Ну, это ж всрата. Ну, ты сядзіш, абмяркоўваеш маёнтак мілф. З Рузі вось разам мы зробім і будзем. Ось, глядзі, яна будзе падкатваць да яго, а ён як сыночак, ось, ну і всякая такая вось фігня. Ну, робіць такое. Так што не хапае ўсяго, я б сказаў. Ніш, якія не занятыя, калі гэта не палітычныя, іх насамрэч вось проста з 2 ног туды заляцець і будзе файна. Ёсць шоу... Але ж прыкол у тым, што і грошы на гэта не даюць. Ёсць шоу, слухай, ёсць шоу умоўнае на Ютубе. Я не ведаю, ці то яны ў Грузіі, ці то яны ў Польшчы, ці то яны яшчэ дзесьці. Малайцы, мяне таксама, я іх час под час гляджу. Карацей, не хапае ўсяго. Божа мой, што тут абмяркоўваць? Далей, наступнае пытанне. Дзе вы знаходзіце час на ўсё? Падкаст, спорт, асабістае жыццё, жонкі, дзеці, дзяўчыны, падкрэсліце неабходнае. Праца, а яшчэ ж хочацца паглядзець кіно, пагуляць у відэагульні, пачытаць кнігу ці проста выйсці на вуліцу. Як вы плануеце свой час? Ці ёсць у вас нейкія звычкі, сістэмы, тэхнікі, якія дапамагаюць усё паспяваць? Мой адказ просты. А мы не паспяваем. Толькі хацеў сказаць. Чымсьці даводзіцца ахвяраваць. Вось, калісьці нейкай прагулкай даводзіцца ахвяраваць. Калісьці кіно. Я вось амаль не чытаю, бо проста ўжо няма рэсурсу. Вось. Бо чытаць для тупых. Зрок тупее, так. Вочы тупеюць, вочы тупеюць. Так. Час, да ніяк не плануеш. Просто вось робіш, пакуль робіцца, вось і ўсё. Але так, вось, я ахвярую, ну, вось, уласным асабістым часам дзеля таго, каб амаль кожны дзень нешта там паагучваць, зрабіць, выпусціць там для патронаў, то бок для донацераў, якія там падтрымліваюць, або адразу там у вольны доступ, які-небудзь там скетчык. Існаванне. Ну, я ведаю, што людзям такое падабаецца, яны з радасцю просто гэта глядзяць, і выключна праз гэта я дагэтуль вось займаюся агучваннем. Вось. Бля, ну, я, калі працаваў на заводзе, у мяне вось апошні год, мне падаецца, ці нават 1,5, у мяне яшчэ да ўсяго дадалася цягліца рабільня. Вось, і я просто вось працую 4 дні, умоўна. Там 2 дні з іх я пасля працы, адразу пасля 12 гадзін працы я еду ў цягліца рабільню, прыязджаю, ем, кладуся спаць. І, тыпу, гэтыя 4 дні я просто з жыцця выпадаю. То бок, я ні з кім не перапісваюся, нічога не раблю. Што я называю існаванне просто. Так, вось. Потым прыходзіць пятніца, субота, нядзеля,
умоўна пятніцу я адпачываю, у суботу мы записываемся, у нядзелю я гэта монтую. Ну, І потым пасля монтажу я зноў іду тыпу уцягліць рабільню. Это калі Тыпу, ну, гэта калі у цябе адзін дзень дні настолькі аднолькавыя, што яны ў цябе зліваюцца ў адзін будні дзень, які абсалютна не это сама. нават ужо не ведаеш, якое сёння число. У мяне, дарэчы, Якіго? з восені таксама дадаўся яшчэ штосьці кшталту спорціка. Я таксама стараюся там. Ну, да цябе мне, вядома, далёка гэта не абмяркоўваецца. Вось, ну, дзеля здароўя, штосьці там пахадзіць, папрысядаць, пазаймацца, пападцягвацца, таксама стараюсь. Таксама і на гэта трэба час, хоць тыя ж 40 хвілін. Вось, але іх Так, трэба слухай, але ўзяць. я зараз нават неяк аптымізаваў свае трэніроўкі. У мяне на трэніроўку не больш за гадзіну ўходзіць. Ну, файно. Мне хапае з галавой, насамрэч. Таксама. Праблема больш у тым, што я яшчэ гадзіну марную на тое, чтобы дабрацца да цягліцы рабільні. І назад яшчэ гадзіну ехаць. Ну, гэта дарога туды і абратна. Прышпіл у тым, што ён са свайго раёна едзе на мой раён. Так, бо гэта бліжэйшы зал, які ёсць. У вольным доступе. Асабліва мне, ну, добра тым, што ён працуе 24/7. Вось, і я мог пасля начной змены ў 6 раніцы тыпу пайці пазаймацца. Таму для мяне гэта было вельмі прышпільна. Трэба балансаваць. А так часу мала. Да, трэба балансаваць, трэба знаходзіць, не ведаю. Ну, вось, раз не паагучваю, затое час там з сям'ёй пабаўлю, там з сябрам там змагу стэлефанавацца, ці схадзіць там у госці да кагосьці. Ну, балансаваць трэба знаходзіць, таму што так часу на ўсе хацелкі бракуе, ну, капітальна. Дарослае жыццё, каб яго. Гэта, да, это вось менавіта дарослае жыццё. Александр, ты з намі? З вами. Я, урэшце, вырашыў, што гэта за херня. Мне здаецца, праблема ў тым, што ў мяне на разетцы няма заземлення. Да, таму што ён пачынае шыпець, я не ведаю чаму, і вырашаецца гэта толькі перад тым, што я перазагружаю пульт. Кароч, такое сабе, непрыемна. Я табе там другі тайм-код даслаў. Не бачу. А ты на пытанне адкажаш? Я не чуў нічога, у мяне не было гэта. Як часна ўсё знаходзіш? Я? Як часна ўсё? Я яго не знаходжу, блядь. Я просто не ведаю, меней сплю. Вось то толькі так. Ну так. Я ж кажу, у мяне адна фултайм работа, другая фултайм праца ў выглядзе першага гікаўскага. Ну ладно, не фултайм, як вядома, не працую 8 гадзін на дзень на першым гікаўскім, але ну там тыпу дадатковых 3 гадзіны ў мяне 100% есть. Гэта як я, калі працаваў на заводзе, я казаў тое, што ў мяне другая праца пра першы гікаўскі. І ў мяне майстар неяк пытае, тыпу, як другая праца? Я кажу, ну ось глядзіце, на гэтай працы я працую і зарабляю грошы, але не атрымліваю задавальнення. А на іншай, наадварот, не зарабляю грошы, але атрымліваю задавальненне. Ну, вось так вось. Я зарабляю грошы на першай працы, каб была магчымасць займацца другой працай. І ў выніку ты, працуеш 16 гадзін. Гэта падаецца проста надзея на тое, што гэта выліцца ў нешта большае, і ты зможаш з гэтага пачаць жыць. Я ўжо, як, дарэчы, атрымалася ў Рудзі, велізарны рэспект яму. Ён малайчына, але я не мыслю такімі катэгорыямі. Ўсё ж такі кошты ў Еўропе, кошт жыцця ў Еўропе і ў Беларусі гэта дзве розныя рэчы абсалютна. Нават калі першы гікаўскі прыносіў там у кішэню 700-800 еўра на месяц, не стаіць пытанне, што за гэтыя грошы магчыма было б жыць. Гэта зусім не тыя грошы, за якія сапраўды тут можна выжыць. Прычым нават, ну, тыпу, калі ты даўно здымаеш кватэру, она ў цябе каштуе меней, але вось калі ты там зараз пераязджаеш і здымаеш кватэру па нынешніх коштах, то там, тыпу, зараз у цябе 700-800 еўра толькі на кватэру сыходзіць. Я за 900 здымаў. Ну, вось. Дарэчы, вось прыклад Рудзі як узор для тых, хто, напрыклад, знаходзіцца ў Беларусі. Можна зарабляць блогінгам, але, вядома, трэба вельмі моцны час, і я бы сказаў бы і падыход больш-менш прафесійны да гэтага. Так, трэба ўсё ж такі з гэтага. Родзі рэспект, канешне, за тое, што ён робіць.
Вось. Таму як бы падумаць, бо я ўжо не я думаў неяк там пэўным чынам зарабляць там, ну, паспрабаваць нейкія там курсы ладзіць па агуцы. Я зразумеў, што нікому гэта нахер не патрэбна, шчыра. Калі ты не умоўна Андрэй Бібікаў з вядомымі нейкімі працамі, з вядомым імем, ніхто да цябе не пойдзе. Вось, таму Мне нешта здаецца, што Бібікаў таксама сваёй дзейнасцю не вельмі шмат ты зарабляе і жыве. у яго курсы вельмі дарагія, я табе так скажу, наколькі я ведаю. Ну, І гэта ж курсы у яго не пра агучку, яго ж курсы увогуле пра голас, пра майстэрства маўлення і всякае такое. Ну, карацей. ну Я ладно. б таксама на курс сеў бы. Што? Добры жарт. Што? Кажу, я б таксама на курс сеў бы. Это жарт для... Табе бы Спортсмен. сесці, абы сесці! Беларусы сраныя. Ну, карацей, мы нічога не паспяваем, мы ахвяруем уласным часам дзеля таго, каб нешта ствараць тое, каб стварыць штосьці на нашу думку карыснае дзеля ўласнага задавальнення, я б так сказаў. Ці ёсць у вас нейкія звычкі, сістэмы тэхнікі, які дапамагаюць паспяваць? Я сваё жыццё, дарэчы, падзяліў зараз на просто... Вось я ведаю, што ў мяне кожны дзень з 22 да поўначы ў мяне ёсць час на чытанне. І вось у гэты час я блакую тэлефон, нахуй выкідаю яго ў іншы пакой на ладаванку. Он просто стаіць, я пра яго не думаю. І вось я ведаю, што гэтыя 2 гадзіны я чытаю просто вось не адрываючы вачы ад чыталкі ці ад кнігі папяровай. Вось толькі звычку гэтую выпрацоўваю на дадзены момант. Астатняе тыпу я ўжо не займаюся спортам, звычак нармальнага харчавання ў мяне таксама не засталося. У мяне зараз Ужо? гэта сума Займаўся? блядь, тыпу 3,5 гады так, калі ў Мінску жыў. А! Ну, даўно, але займаўся ж. Ну, я калі ў школу хадзіў, таксама займаўся. Вось. Астатняе жыццё, дом, праца, дом. Всё. Так же, як і ўсіх. Так, і шостае, мабыць, самае галоўнае пытанне. У самыя цяжкія дні, калі здаецца, што ўсё ўжо згублена, што вы робіце кантэнт у пюстэчу, што беларуская мова гіне, што ад яе адварочваюцца добраахвотна, што тых, хто не адварочваецца, зноў і зноў б'юць па руках фразамі кшталту «гаварыце на нармальным языке», калі зноў забараняюць, саджаюць, заганяюць пад расейскі сцяг. Які адказ вы знаходзіце на пытанне, навошта мы гэта робім? З падкасту сыходзім у гэты момант. Я выдаляў свой ютубаўскі канал разы 3. Бля, ты як гэтыя хлопцы, якія падчас ссоры з дзяўчынай выдаляюць чат просто. Чисто, блядь, першы гікаўскі, найлепшая матывацыя, заебись. Выдаляйте канал, бросайте. Ну, бывало нешта такое, я... Разговаривайте на нормальном языке. Пизду. Да, ну, штось такое было, насамрэч. Ну, 3 разы, гэта, напэўна, было цягам паўгода. Штось у мяне такі перыяд быў вельмі дэпрэсіўны. Я 3 разы яго аднаўляў. Ось. Дарэчы, я нядаўна быў на мяжы увогуле выдалення канала, там у меня 2 страйкі віселы, думаю, яшчэ адзін праляціць і ўсё, ад'ёс. Але нармальна абышлося, пакуль адзін вісіць, ужо адзін знялі. І ты такі, я заб'ю тебе сам. Чым я цябе парадзіў? Я тебе парадзіў. Тым я цябе і заб'ю. Ну, бывае, што падаеш у нейкую такую. Да і ніяк. Навошта мы гэта робім? Гэта ж, па-першае, у маім выпадку я буду за сябе казаць. Я раблю гэта дзеля ўласнага задавальнення, бо мне гэта прыносіць кайф, асалоду, задавальненне. Рэспект вуліц. Мне падабаюцца каментары, якія там пішуцца. Вось. Сваё эго, магчыма, крышачку паказытаць таксама бывае карысна. Ну і нейкае адчуванне ёсць, што гэта ўсё ж такі клёвае, карыснае хобі, якое падабаецца і не толькі мне. Я падпішуся тоже. Гэта для мяне хобі, якое Так. прыносіць задавальненне.
Калі я не ведаю, што рабіць, калі гэтае хобі не будзе прыносіць задавальнення, таму што як гэта з усімі хобі бывае, хобі рана ці позна павінна змяняцца на іншае. Сёння мы чытаем коміксы, заўтра мы Рэп. рэп, так, дакладна. Вось, таму я на гэта ўсё гляджу пакуль з філасофскай кропкі зору. 4 гады, за 4 гады гэта пакуль не заебло. Я спадзяюся, што і далей будзе працягвацца. Але я Ну, памятаю, бля, што давай я... шчыра, у нас былі моманты, калі мы такія, бля, не, трэба... Так, вядома. Перарывы трэба рабіць, вядома, можна проста стаміцца. Так, Я- наколькі мы зрабілі, на паўгады? Ну, так. А потым ты сышоў з падкасту. Гэта было задоўга да гэтага. Ну, я гляджу на гэта так. Я думаю, што мы просто прыйдзем да таго, што мы будзем 3 дэкады працаваць і дэкаду адпачываць. Што мы дамовімся, напрыклад, што там летам выпускі першага гікаўскага не выходзяць, і мы сыходзім у вакацыі. І мы там, напрыклад, летам не будзем записываць падкаст. Вось. І сезоны атрымліваецца паміж сабой падзяляць вось так менавіта. Таму тады і час з'явіцца і ў вакацыі скатацца і пазаймацца там нейкімі сваімі іншымі хобі, а потым ужо звяртацца на першы гік. Магчыма, вось такі план ён будзе. Там зразумела, што людзі меней будуць атрымліваць выпускі, меней будуць людзі падпісвацца на Patreon, а болей адпісвацца ад Patreon, але ну не тое, каб шмат адтуль грошай было. Яно ніколі грошай не прыносіла, таму трэба разумець, што перш за ўсё трэба ставіць сабе наперад, а толькі потым сваю дзейнасць. Я хочу дачытаць гэта до конца, каментар до конца. Дзякуй вам, вялікі дзякуй за вашу працу, калі ласка, не спыняйцеся. 4 гады гэта вялікі шлях, вы ўжо прайшлі вельмі шмат. Няхай хопіць сілаў прайсці яшчэ столькі. А потым яшчэ віншую вас. Віншую вас. Яшчэ. Аж голас І сеў. яшчэ. І яшчэ. Пахлопаем. Дзякуй за Мы скончылі. такі клёвы каментар разгорнуты, я не ведаю, гэта тэкст, гэта не каментар, гэта тэкст. Так, гэта сапраўды гэта ліст у рэдакцыю атрымаўся. Ліст у рэдакцыі. Вітаю вас, дарагая рэдакцыя. Так. Я за год меней прачытаў. Што, давайте сканчаць. Давайте канчаць разам, хлопцы. Ужо. Так. 2:59, 3 гадзіны записываем. Колькі можна, гэта, напэўна, самы доўгі выпуск будзе на гэтым канале. Карацей, дзякуй усім, хто быў з намі гэтыя 4 гады. Дзякуй усім, хто далучыўся, як і я адносна нядаўна. Дзякуй усім, хто падтрымлівае словам, каментаром, грошыкамі, распаўсюдам і гэтак далей, гэтак далей. 4 гады, слухайце, 3 гады мы можам пайсці ў школу. Вось, з нашых... Ці ў некаторых краінах замуж. Ну, ўсё ж нормально было, ну, хацелася больше вось. Я думаю, гэта хорошая кропка, каб скончыць падкаст. Так. Лепей ужо не будзе. Да наступных сустрэч. Лепей будзе далей. Всё, это... Можем спыняць. Адіёс. Усё. Амігас.